Добрый дзень, вітаю. Сёння працягваем гуляць у Алана Вейка другога. У нас Я думаю, што мы скончылі сюжэтны кавалак. Давайте па падзеях неяк скласці гэта ўсё. Складана складваць насамрэч Алана Вейка, таму што падзеі яшчэ ў нас ёсць два паралельных геймплея. Мы можам гуляць за агента Сагу Андерсон і за Алана Вейка. І вось зараз мы якраз такі мы скончылі як бы сегмент з сагай, главу з сагай. Падзеі пайдуць далей за яе хутчэй за ўсё, і мы потым пераключымся на Алана Вейка, будзем праходзіць яго кавалак, які падзеі, якія адбываюцца паралельна альбо не паралельна, ну, таму што адбываецца ў саге. Вось, сага здабыла клікер, прадмет, які Алан Вейк сказаў, што абавязкова патрэбны, каб перамагчы цемру, цёмную прысутнасць, то бок нашага, скажем так, галоўнага антаганіста у абодвух частках увогуле, абедзвюх. Паехалі. Вітаю, Рэгана. У нас літаральна быў канец главы, таму у нас будзе працягвацца далей сюжэт. О, нават так? Мне дадуць дабіць гэтых двух? Мне придется их добивать, на жаль. Давайте, давайте. Я, конечно, не чекал, что мне придется яшчэ стрелять за ими. Так, от одного позбавились. Давайте. Это уже апошняя частка з імі змагання з імі. Калі перамагу, будем раскажу что по сюжэце. Ну я конец главы зараз. Making progress. I wrote to be the story's hero. Save her family. Save us all. Save her family? Are you talking about my family? Yes, you know it's working. You just need to keep going. Did you put my family in the horror story? I keep seeing him in overlaps, but he's already out. Are these visions coming from the past, when he was still trapped in the dark place? I have the clicker. I can stop this nightmare. Рэгана, у мяне скончыўся недаводпуск. Заўсёды шкада. Мне шкада, што выходныя скончыліся. Я бы яшчэ пару выходных бы сабе меў. Было бы цудоўна. Давайте хутенька падсумаванне. Зноў узгадаць, што па падзеях, што адбываецца. Сага атрымала клікер. Клікер — гэта штука, якая можа дапамагчы неяк адагнаць цемру. Як? Дакладна не ўпэўнены. Я думаў, што клікер — гэта і той ліхтарык, які быў у Алана Вейка, але не, гэта дзве розныя рэчы. Вось. Клікер выкарыстоўвалі кульцісты для таго, каб пазбавіцца цёмнай прысутнасці ўнутры целаў. Ну, яны карысталіся ім, а рэальна разганялі цемру ім. Вось. І Алан Вейк сам казаў, што клікер патрэбна абавязкова атрымаць раней, чым яго атрымае скрэч. У гэтай сцэне сага размаўляла з Алана Вейкам, але ёсць праблема. Алан Вейк ужо быццам бы выбраўся. І тут два варыянты. Альбо гэты прывід, гэта Алан Вейк з мінулага, то бок проста таму, што ён існуе па-за межамі рэальнасці, у паралельнай гэтай рэальнасці ён існуе, і негледзячы на тое, што ён выбраўся, як бы ёсць яго рэха, якое там усё яшчэ ёсць. Ну, як бы гэта не пазбежна, таму што ён як бы па-за межамі рэальнасці. Вось.
такая вот штука. Альбо сапраўдны скрэч, містер скрэч, то бок цёмная прысутнасць, яна выбралася якраз такі ў выглядзе Алана Вейка, які зараз сядзіць там у офісе ў іх, у ФБРаўцаў, а сапраўдны Алан Вейк ўсё яшчэ застаўся ўнутры, то бок, ну, тут толькі два варыянты я бачу. Вось, альбо не, камбінацыя гэтых двух варыянтаў, ну, гэта ўжо паскладаней. Вітаю, Руді. Ну так, я спадзяюся, што гэта не той отпуск, у якім прыходзіцца яшчэ і працаваць на эрах. А не да отпуску ён таму, што ён кароткі, так? Добра, падзеі падсумавалі. Зараз нам, я не ведаю, як працягнецца глава, але пры магчымасці мы паспрабуем пагуляць за версію, якая, ну, версію падзей Алана Вейка. Пры першай жа магчымасці. Wake said he could use the clicker to undo the horror story. I need to get back to Bright Falls, to Casey Так. and Wake. Станем пад святлом. Casey. Так, яна якраз і кажа, што трэба паразмаўляць з Кейсі і даведацца. Ты ўсё ж такі папрацавала. Не, трэба ад гэтага рабіць што заўгодна. Там... Не, ну я сам разумею. Я, блин, у меня тая яшчэ праблема. Мне скажуць, што вельмі патрэбна ў отпуск нешта зрабіць, я зраблю хутчэй за ўсё. Давайте правядзем парадак справу. Бо у нас як бы справа закрыта з братамі. I need to get the clicker to Wake and close this damn case before my family gets dragged any further into it. Тых братоў, якіх мы забілі, гэта два паліцэйскіх, дапаможніка шэрыфа, депюті. І у іх быў клікер. Ну, в прынцыпе, з імі справа скончана. Так. Яна ўжо ўсё падсумавана тут. Гісторыя у нас ёсць яшчэ кавалкі. Мы пайшлі ў оверлэп праз плыт. Right. Ёсць. А гэта яшчэ недаступна. Ну, добра. Ну, вось, хтось цікава папівае. І... Ну, зараз паглядзім. У нас адказы, хутчэй за ўсё. Я не ўпэўнены, што калі мы прыедзем, яны там будуць. Ой, не той націснуў. Так, давайте, нам трэба выйсці на дарогу. А ё-моё, гэта плыт. Тут цёмны кавалачак, і звычайна цёмныя кавалачкі, каб спалучыць з чымсьці яшчэ. А, не, пачакайце, гэта механіка Алана Вейка. Туды я трапіць не магу. Нам трэба выбрацца на дарогу і дабегчы да сваёй машыны. Там літаральна проста па дарозе бегчы. А чаму ты прыбрала? Come on, А, Casey. ўсё зразумеў. Тэлефаную. No answer. David. Pick up. Hey, this is David. Leave a message. David, can you call me back, please? It's urgent. Please. Why isn't David answering? Is Logan all right? How does this all work? Has the horror story already gotten her? За што зараз яна клапаціцца? Так. Ну, я, блин, гэтага... Змяняць гісторыю па іншым парадку праходзіць. У мяне ж няма нідзе гэтага самага. The flooding's lowered. I should look around. See what Адчыніліся новыя месцы. Блин. А я толькі збіраўся адсюль сыходзіць. Адчынілася лакацыя, якая была закрытая. Давайте хуценька зайдзем туды, бо я ж не магу, я ж не супакоюся без гэтага. Раз такая справа, то зайдзем. На што, наконт чаго бянтэжыцца Сага, і ёй ёсць за што клапаціцца. У Сагі ёсць дачка Логан, і з гэтай дачкой, калі яна прыехала сюды, было ўсё ў парадку. Але справа ў тым, што рэальнасць перапісваецца, і зараз яе дачка пад пагрозай. Таму што ў гэтай альтэрнатыўнай версіі рэальнасці, скажем так, ну, змяняючыся рэальнасці гэтай, яе дачка патанула даўно, і гэтая самая Сага ўвогуле пакінула пост ФБР, то бок яна зараз, калі гэтая рэальнасць так, як яна ёсць, ну, як по типу, як яна была перапісана, то Сага зараз увогуле і дэтэктывам не з'яўляецца. Вітаю, яська гаспадар. І дачкі ў яе дачка, ну, памёрла у, там, не ведаю, колькі часу назад.
Ось, і атрымліваецца, мы як бы ў той сітуацыі, што праблема, ёсць праблема, карацей, якую невядома як вырашаць. Так. Арбалета трошки згубілі. У нас пісталета зараз больш. Блін, не перазрадзіў до конца. Ну так, два дзядулі ёсць. Пры гэтым яны не з'яўляюцца і аніякімі, ну, ніяк, не маюць аніякіх дачынення да яе, што цікава. Ведаеце што? Яскравасць. Я ўжо, па-моему, некалькі разоў шукаў. Яскравасць тут нельга змяніць у гульне, так? Альбо я ўсё кожны раз пропускаю, дзе яна робіцца. Таму што я просто, ну, зараз сонейка свеціць, і мне складана. Не, гэта якасць, аўдыо, інтэрфейс. Не бачу. А, вось калібрацыя яркасці, вось. Давайте яшчэ трошки. Блін, я вельмі ярка раблю, але, ну, вы бачыце, я ні халера не бачу. Просто мне цёмны экран. Ну, там бачно толькі зверху. Ось, і ўсё. Так. Дзесьці тут павінен быць. Дарэчы, тут дзесьці яшчэ кантэйнеры, якія... Я некаторыя кантэйнеры наўмысна пропускаў, бо у мяне занадта шмат ресурсаў было ў пэўны момант. Я іх пакінуў проста, каб потым забраць. Вось. Дубальтоўка. Рудзі, ты не дакладніў, там два таты, база для сям'і, дык ты глядзі, там якая штука, там два таты алкаголіка байкера, ну, разумееш, там трошки такая не самая простая камбінацыя. Так, вось тут мне падаецца прыйдзецца абысці, так, мне прыйдзецца адсюль. Ну, сыны Асгарда. Сыны Асгарда, гэта група ўвогуле ў сусвеце гульні, наколькі памятаю. Яны называюць сябе сынамі Асгарда. Так, потоп апусціўся. І вось гэтую частку мы не маглі дагэтуль агледзець. Там ёсць нейкі дом. Ось, бачыце. Воўк. Я бачу тебя. Яшчэ один. Блин, продебал. Где вы там? Каб я вас бачыў нормально. Усё, -1. А другі дзе? Я тебя чую. Де ты падзеўся? Репортуючыся воўкі, гэта ненармальна. Не хапала мне таких у The Long Dark. Есть. Нормально так пистолет. Пистолет легко уходит у яе, просто без проблем. И шмат. Оценим, что у нас тут есть увогуле. У прынцыпе, акрамя гэтага доміка тут ні халеры няма. Так што аглядаем наваколле, заходзім у домик, правяраем домик і ўсё, ідзем адсюль. Вода спусцілася яшчэ далей. Тата алкаголік яшчэ больш база. А, ну то бок 2 гэта лепей, так? То бок 2 таты і алкаголікі гэта, карацей, просто нерухомая сям'я, можна сказаць. Ну, вот вось так і атрымаеш сваю першую нерухомасць у дзяцінстве, так? Без мам і ўсё. І крэдытаў.
Што з арбалетам? У арбалета яшчэ 6 зарадаў. Да вот это алкаголькі гэта эталон. Ты этанол пераблытаў? Этанол па-іншаму пішацца. Так, маладая жанчына разумная адправілася ў лес, у пячору гэта жывёл, не жывёл, пачвары. Не, чакайце-ка, слово, блин, біст. Ладно, пачвары, карацей. Кароль леса скраў яе сэрца і зараз разам яны жывуць без клопат. Сэрца скраў, так? А ў мяне ёсць фігурка нейкая на гэтага самага ляснога нейкага. Кароль леса. Ну, можа, стары вось гэты. Во, правильно написал. Я гэта прачытаць не магу, але C2H5OH, ось. Магчыма, правильно написал, я не магу праверыць. Так, яе сэрца скраў. Ну, у прынцыпе, яны разам жывуць. Але там хто яшчэ? Маладая жанчына. Але гэта мне ёсць маці. Лялька маці. Не, гэта ўсё не падыходзіць. Яны нейкія зусім у мяне не зграб... Ну, не падыходзячыя, карацей, у меня ўсе фігуркі. Да ёма, пужаеш кожны раз. Збіраем ресурсаў і потім адсюль. Can't be opened on this side. Угу, адсюль не адчыняецца. Добра. А моя адзіная з формула, якой я сапраўды веду. Ну, неблагая памяць. Так, у цябе хутчэй за ўсё адвёрткай можна, так? Можна адвёрткай адчыніць. Ой, зараз я на ліхтарик. Калі я на ліхтарик прыбрала, я для мяне просто чорны экран стаў. Раптоўна. Так, о, ну тут у нас раптоўна шмат усяго стала. У прынцыпе, не, у нас па ресурсах нармальна. Больш за ўсё ў мяне таго, што можна кідаць. І вось ад гэтага трэба неяк пазбаўляцца насамрэч. Трэба больш актыўна карыстацца ім. Праблема ў тым, што ворагі, шмат такіх ворагаў зараз у яе хуткія, і пакуль я там стрэльну, ну, мне патрэбна зараз вось гэтыя бутэлькі, якія ў мяне ёсць, мне патрэбна кінуць іх на зямлю і стрэльнуць у іх. І гэта вельмі доўга. О, алень. On greener pastures now. Добра, першы паверх праверылі. Зараз на другі. Зноў, гэта назіральная база бюро кантролю. Гэта чэла, які з вершамі працаваў, хутчэй за ўсё. Давайте яго нотаткі потым пачытаем. Таму што калі мы тут, то значыць мы хутчэй за ўсё зараз... А ё-моё. О, мілота якая. Для каго гэта ён так? Альбо зноў са сваімі эксперыментамі. Так, вось, мядзведзік. Дзяўчынка, монстр. Вось зараз, можа быць, мы можам скласці тое, што там знаходзіцца. Унізе. Магчыма, ну, монстр, гэта монстр за звера сыдзе. Націскай плюс у чат, калі у цябе заўсёды набачваецца кідальная зброя, таму што... Я, звычайна, выкарыстоўваю каліміч. Вот у сурвайвал-хорарах я карыстаюся тым, што, ну, розныя кідальныя рэчы. Я выкарыстоўваю тады, калі... Альбо я гуляю на вельмі высокай складанасці, калі яна рэальна неабходна. Вось рэальна неабходна становіцца. Без яе ніяк. Любая група ворагаў, ты такі...
О, шчасце, я кіну, карацей, што-небудзь, выбухоўку якую. Вельмі паляпшае жыццё. Я зараз гуляю на сярэдняй складанасці, таму неабходнасці вострай няма, і яна ў мяне назапашваецца. Яна займае інвентар, і ёсць праблема іншая. Гульня мне замест гэтага лічыць, што ў мяне дастаткова рэсурсаў. А у такіх, ну, зараз у бягучых як бы сістэмах, якія выкарыстоўваюцца, гэта чым менш у цябе рэсурсаў, тым больш табе іх даюць. Вось, мне лепей рабіць так, каб сістэма лічыла, што ў мяне недастаткова рэсурсаў, выдавала іх яшчэ больш, але тых, які мне патрэбны, то бок выбухоўкай трэба карыстацца актыўней. І вось я так раблю. Ці таму, што ты ўвесь час эканоміш. Ну, вось таксама набіраецца. Ну, звычайна набіраць нам, накапліваць усяго адразу, гэта нармальна. Так, эксперимент PF-NR23, кодовая назва, як гэта? Beauty and the Beast. У нас ёсць нейкі агульны пераклад, карацей, ну, па гісторыі. Так, результаты і нататкі. Стварэнне ідэальнага асяроддзя для кожнага эксперымента стала асновай маёго даследавання. Аднак, ну, як гэта, база для майго даследавання. Аднак, я ўпэўнены, што расстанова сцэны гэта у дастаткова упэўніваючай манеры зробіць фікшн. Фікшн гэта па тыпу верш, якраз такі прыдуманую гісторыю. Прымусіць гісторыю трапіць у рэальнасць. Ну, з'явіцца ў рэальнасці. І я зараз збіраюся выкарыстоўваць... Так, Я зараз буду выкарыстоўваць і зразумеў, для чаго ён там выклаў сардушку і вось гэта ўсё. Я зараз буду выкарыстоўваць прадметы такім чынам, каб дызайнер, рэжысёр фільма стаў бы. Зрабіць гэты домік падобным як сапраўдны дом персанажаў, апісаных у вершы, з невялічкімі персанальнымі дотыкамі і рэалістычнымі прадметамі далучэння да галоўных ключавых прадметаў, такіх як малюнкі, лялькі, персанальныя лісты, які выкарыстоўваюцца дагэтуль. На ранніх этапах першыя спробы былі шматабяцальнымі, але не поўнымі. Я працягну з выкарыстоўваннем прадметаў у кантраляванай манеры, пакуль я не атрымаю функцыянальны результат. Гэта вельмі важна, каб атрымаць, ну, як гэта? Гэта вельмі важна зразумець, як гэта працуе, скажем так. Паралельныя, як гэта? Прасторныя парталы альбо змены, якія я спрабую атрымаць у гэтай лакацыі, будуць вельмі важным дасягненнем дастойным майго генія. Які сціплы чэла. Ну, добра. Мне падаецца, у мяне дастаткова. У мяне ёсць лялька, у мяне ёсць гэты самы. Зараз паспрабуем тыркнуць. Дзякуй, што квеставыя прадметы, у сваім асаблівым інвентары. Я бы раптоўна, ну, пачаў мне, ну, вось зараз, напрыклад, я выкарыстоўваю, так? І мне, дзякуй Богу, не патрэбна, нешта прыдумваць. Монстр, вось тут. І Мейден. Так? Не так? У сэнсе не так. Тут толькі дзве рэчы. Гэта самае. Жанчына адправілася ў лес. Маладая жанчына. А ў чым праблема? Кароль леса. Скраў сэрца. А хто кароль леса? Алень? Не можа быць. Не можа быць. Не можа быць. Мне альбо лялькі не хапае. Ну, просто тут вельмі відавочна, што мне патрэбна зрабіць. Так. Глядзі, каб там не працавала па-іншаму. Чым болей будзеш ёй карыстацца, тым болей гульня будзе табе яе падкідваць. Ну, мне падаецца, яна збалансавана дае. То бок, каб у мяне было ўсяго пэўная колькасць. Ну, скажем так, яна недахоп васпаўняе. І калі у мяне занадта шмат усяго становіцца, яна закрывае проста. На Hollow Knight адправіцца 500. Дзякуй вялікі. Ось. Ну, зноў жа, сістэмы трошкі па-рознаму. Напрыклад, у Dead Space варта было пераключацца паміж зброямі. То бок, ну, вы пакідаеце, выкарыстоўваеце амаль цалкам зброю,
наприклад, у вас застаецца там апошнія снарады, можете пераключацца спакойна на іншую і просто заўсёды рабіце ратацыю. Каб вам у Dead Space на высокіх складанасцях хапала зброі, выкарыстоўваеце яе ўсю. То бок пераключайцеся паміж усімі тыпамі зброі, якая у вас ёсць, і пры гэтым не купляеце тую зброю, якую вы не будете выкарыстоўваць. Это вельмі важна ў Dead Space, таму што інакш, ну, у першым, як мінімум. Вось, калі вы будете выкарыстоўваць толькі тую зброю, якая вам патрэбна, то, ну, то бок вы на высокіх складанасцях, хутчэй за ўсё, ўжо праходзілі адзін раз. Вось, і такім чынам вы будете кантралявана, скажем так, гэтым карыстацца. Ведаеце што? У мяне лялек зараз шмат. Я магу на беразе у Cauldron Lake зараз раскласці гэтых лялек без праблемаў, і там дакладна я магу закрыць 2 месца. Я бы, можа быць, скатаўся ў Cauldron Lake. Давайте-ка там чел забанеш. Это найлепшых гледачоў, якія ўсё мне рэкламуе. Мне і так найлепшыя гледачы, так што нахрен ідзі. Ось, добра. Я думаю, я не разумею, чаму тут не атрымліваецца, таму што у нас нам патрэбна гісторыя пра прыгажуню і пачвару, так? У нас ёсць монстр, вось он, ну пачвара. Можа, ў іншым парадку, можа быць, наадварот, ёй гэта самае, на лес трыкнуць гэтага монстра і прыгажуню сюды. А як? А што тут? Тут ёсць нейкія упрыгожванні, вада і соненька. У гісторыі яны не фігуруюць аніяк. То бок, ну, у мяне літаральна 2 персонажы ёсць. Маладая жанчына, ну, Мэйдэн, вось эта лялька, якая у мяне ёсць. І яна адправілася ў лес, у логава звера. А я могу 2 лялькі ў одно месца поставить, не? Не могу. Яна адправілася ў лес. Вось лес. Сэрцайка скраў ён. Вось. Яна такая, не. Я такі, у сэнсе не. Як нахрен не, калі так. Тут, ну, просто ён можа быць не монстр, ну, вось, яна конкретна монстр, а мне можа быць патрэбны звер, але там кароль леса сказана. А хто у нас кароль леса? Ну, олень можа быць. Мядзведь. Мядзведь. Опа. Штосьці змянілася. Вельмі нечакана. Так, сляды. Оу, я змяніў дом. Тут разбурана. Тут мядзведь дзесьці быў, так? І сляды ведуць наверх. Усё перагорнута. Толькі не кажыце мне, што я зараз з мядзведзем буду змагацца, просто таму, што я гісторыю змяніў. Не. І вось тут усё разбурана і на гэтым. Хто ты? Так. Бюро кантролю. Падвышае пашкоджанні, калі вас не... Ну, па ворагах, якія вас не заўважылі. Такая сабе рэч. Ачулка. У нас. Такой сабе чарм, але я возьму яго. У мяне, ну, як бы, просто ёсць адзін запасны, які на выпадак, калі мне будзе супер складана. Вось, дарэчы, ворагі, якія нас не заўважылі. Блин, няўжо не спрацавала? Вось. Ты будешь помирать сегодня? Дякуй. Это реально апошні момент помер. І глядзіце, якая справа ў гульні яшчэ. Так-то з ворагаў звычайна прадметы не падаюць. Але калі у вас мало набояў, то і пачынаюць. То бок, ну, гульня кампенсуе. То бок, яна ведае пра тое, што ў цябе не хапае рэсурсаў. І вы як бы павінны эканоміць іх. Але не экстрэмальна эканоміць. У вас просто патрэбна, каб у вас быў неабходная вам рэч у патрэбны вам момант. Таму лепей не выкарыстоўваць да канца што-небудзь, што у вас ёсць. Напрыклад, не поўнасцю выкарыстаць драбавік, альбо не поўнасцю выкарыстаць там гэтыя арбалетныя балты. Дарэчы, яшчэ адно месца у нас ёсць праверыць, тут на карнавале, пакуль мы не сышлі. Тут налева дзесьці, не? Вось тут сышла вода, я думаю, на узбярэжжа можна нешта яшчэ сабраць будзе. Дарэчы, тут яшчэ няма вось такіх вось вершыкаў. Мне падаецца, на гэтай тэрыторыі я вершыкі ўсе пазбіраў.
А, ёсць вершык на гэтым самым. Блін, на маяке. Эх. Складана быць мною, мы адсюль... Мне па сюжэце ўжо тут як бы рабіць няма чаго. Мне трэба хутчэй бегчы да Сэма, не Сэма, як ён тут. Алекс Кейсі, Макса Пейна, карацей, нашага. Вось. І хутчэй паглядзець, што там з Аланом Вейкам, які, магчыма, не Алан Вейк, насамрэч, які выбраўся з возера. Вось туды было бы неблага. Діды няма, ёсць дзяды. Я думаю, з Кейсі павінна быць усё ў парадку. Ну, я спадзяюся. Ён як бы, разумееце, ён як бы частка гісторыі і, ну, нагадваю, што, ну, блін, тут складана. Яго могуць як забіць у гісторыі, пры гэтым ужо забілі адзін раз у гісторыі. Але там у версіі Алана Вейка. Альбо могуць пакінуць жывым раптоўна. А тут у нас... Опа, яшчэ. Вершык яшчэ адзін. Вітаю, алень. Што ў нас за вершык? Д'ябал з прызам заманіў две жывёлкі. У яго лодку, усю зяючую новую. Хто паплыве і хто патоне. Спытаў д'ябал іх. Лось патануў і алень паплыў далей. Але хто з іх у выніку знік? Ну, д'ябла ў мяне няма. Я не вельмі бачу, куды бы я мог паставіць. Але алень... Так, мус патануў. Алень паплыў, так? Ну, то бок мне патрэбны д'ябал яшчэ. Але ў мяне няма, у мяне ёсць толькі монстр. А, пачакайце-ка, я не магу паставіць... Не, магу паставіць яшчэ. У мяне ёсць толькі монстр, у мяне няма д'ябла, лялькі. Ну, а чаму я на сэрцыка не магу нічого паставіць? Блін. Ну, мне падаецца, тут, дарэчы, на сэрцы не магу рэальна ціснуць, то бок. Ну, адзіная, якая не ціскаецца, астатняя нармальна. Ну, д'ябла ў мяне няма, так што тут без д'ябла будзе. Для гэтага яшчэ адна лека патрэбна. Усё ж такі схадзіць на маяк? Раз уж такая справа, можа я там той верш магу скончыць. Так, это ў гэтым напрамку. Ладно. Я не магу ўтрымацца ў бачцы, вам прыйдзецца сачыць, як я паласошу літаральна кожны кут у гульне. Так, нам да маяка, вось туды. За маяком знаходзіцца яшчэ нам патрэбны гэты вершык адзін ёсць. Калі ворага там не будзе, то гэта проста прабегчыся туды назад. Але гульня, я так зразумеў, мае ворагаў, якія з'яўляюцца на лакацыі спачатку, то бок яны адразу ёсць. А потым гэтыя ворагі, ну, могуць з'явіцца зноў, але не ў тых жа самых месцах, яны як бы ёсць, быццам бы, скажем так, базавыя, а потым ёсць тыя, якія з'яўляюцца пазней. Як не ведаю, як гэта патлумачыць. Карацей, не той, каб рэспаун паўнавартасны, то бок ворагі не з'яўляюцца на тых жа самых месцах, ёсць проста мелкія ворагі, якія потым з'явяцца, калі вы ўжо у вас усё добра. Дарэчы, давайте паглядзім, што ў нас... Я склаў сюды штосьці? Так, я склаў сюды, у мяне ёсць балты дадатковыя, дарэчы, балты нам не вельмі патрэбныя. Выбухоўка гэта. Давайте яе проста перасунем. Я не ведаю, мне проста шкада яе будзе выкарыстоўваць. Лепей я яго проста пакладу у скрыначку. Ось тут ворагі былі 3 штукі, але іх можа не быць ужо ўвогуле, так? Так, няма нікога ўвогуле. Ну і, дарэчы, малаверагодна, што яны будуць, таму што тут святло ўжо. Так, у нас у гэтым вершы. Назіральнік за морам. Так...
пракляў воды, якія былі перад яго вачыма, так што ён сыграў хітрык на глыбіні акіяна. Блін. Трикстер сюди. І стары ось так. Nah. Не? Я не вельмі разумею. У мяне можа зноў жа. Назіральнік за морам. Хто можа быць назіраць за морам яшчэ? Можа быць, гэта не літаральна ён. Як вось дагэтуль было. Потым мядзведь быў кароль леса. Назіральнік за морам. Можа... Не ведаю, Крумкач. Магчыма. Заграў хітрык. Trying. Не, не тое. Назіральнік. А дзе ён там? Вось ён. Doesn't make sense. Альбатрос. Добра, ну яго няма. Ну, у мяне такіх лялек няма. Яны могуць быць дзесьці, ну просто ў мяне зараз недаступна. Ну добра, раз не, дык не. Ад маянка ў мяне, па-моему, ключа няма. Я не здабыў нічога такога. Need the key. Патрэбны ключ. Клікер тут не дапаможа. Кофі Волд, трейлер парк. Так, не падыдзе. Это ўсё не дапамагае. Ну добра, тады пайшлі адсюль. Я паспрабаваў, я супакоіўся. Можа быць, замест таго, каб бегаць, трэба вершыкі чытаць увогуле. Але зноў жа, чытаць іх, ну, тут трэба спрабаваць іх таксама, не толькі чытаць. Тады мы едзем, і едзем мы, зноў жа не па сюжэце, мы заедзем у Cauldron Lake. Я не ведаю, гульня мяне потым закіне ў Cauldron Lake пазней ці не, за сагу, але я вершык, можа бы. Хаця, гэта ж дадатковыя ўсё матэрыялы. Можа быць, давайте будзем скіпнем на гэты раз. Калі нас закіне ў Cauldron Lake, тады добра. Паспрабуем яшчэ вершык разгадаць. Там 2 вершыка яшчэ засталося, 3 вершыка нават. Вось. Можна іх паспрабаваць разгадаць пазней, калі будзе магчымасць. Калі не будзе, то іх але раз'ем. Бо зноў жа, яны даюць нам гэтыя амулеты розныя, там, не ведаю. This bridge got fixed quick. Уявіце сабе, мы зараз вяртаемся ў горад, тут усе забраныя вось гэтыя цені. Ну, пісталет яна прыбрала, так што я думаю, што не. Я думаю, тут бяспечна. Але мы ведаем, што, блін, большая частка гэтых, ну, байкеры дакладна гэтыя самыя культысты. Так што... I loved it. I had half a mind to come down and start dancing. We're going to a cool guy's house to drink some brewskis. Вось гэтыя хлопцы якраз такі ёсць культысты. Вось гэты два. Oh, Ilmo, I'm very busy wearing a turtleneck and drinking wine like an asshole. Oh dear, I know what Yako needs. I'm a beer to the Ну ладно, rescue. пошли отсюда. Машину нам не поцарапали? Не? То я ведаю вас. Так, мы можем отправиться в Cauldron Lake альбо Bright Falls. Табе ўсё ў парадку, мужик? Ты нешта згубіў? Всё в парадку? Окей, ладно. Поехали назад у Bright Falls. Alan Wake. My name comes up, your books come up, you come up. I've read them. There are echoes of my life in there that makes me feel like someone's been watching me. Оп. Оу. What happened to Alan Wake? The unanswered mystery. Never expected to find you alive. My head's killing me. I think you like using people, Wake. Taking their lives and twisting them into your stories. And when someone gets hurt, it's kick-ass material for the next one.
Shit! Spilled my coffee. Take it you're not a fan then, Agent Casey. This is not your playground, and I'm not your fucking creation. It doesn't work that way. You can't make something out of nothing, even in the dark place where the rules hardly apply. It's very complicated to make fiction come true. I saw visions of what's happening, what will happen. Dreams. I tried to use them in my writing. I understand how dangerous it is now, even with a paralyzing amount of planning. I think I stopped writing. I think I gave up. But there's a manuscript. Maybe I forgot not to write. The dark place makes you forget. I just want to fix this. Find a version of the story that fixes everything. Shut up! Get down! FBI! We want the writer! No one else needs to get hurt! Fuck off! Hey, what are you doing? Scratch! It's closed! Stay down! Wait, I need a gun! No chance. FBI! Casey! Look out! It's coming! Ніхай собі. What the fuck? Ніхай собі. Куди сюди уварвалися, але хтось порвав їх. I had escaped the dark place. So had the dark presence. Scratch. He was here, in Bright Falls. А не знаходиться ли він внутрі його? Pressure in my head. Stronger by the minute. Why didn't he kill me with the rest? What did he want? Він не забив тебе, тому що він внутрі у тебе знаходиться. I gotta У get этом out of here. штука. У мене питається, є он темна присутність. Скретч збіг, але він збіг літерально внутрі Алана Вейка. Як частка його розуму зараз. Це все ось гэта наробив Скретч? I needed to find Casey. We were on the same side in this fight. Strength in numbers. Ну, кашуля так згодна, чмурена. Кидає. До речі, я можу помилятися, але, по-моєму, ён у гэтай кашулі був у DLC-шці American Nightmare у першій частці. Я просто не гуляв у DLC-шку, але мені нападається на постер була така ж. Все забаррикадировали. Забаррикадовали? Я не помню. Баррикады, короче, повсюду. Оп. Алекс. I need to protect myself. Ну, ліхтарик это хоч щось. A gun and flashlight. О, Nostalgic. і зброя. Неблаго, в принципі.
Што цікава, цені не бачна, то бок яшчэ сонейка не села поўнасцю, так? То бок цені яшчэ не вельмі моцныя. Алекс, дзесь ты там. That's Casey. He was still alive. Мне ліхтара засталося тут увогуле нічога. Я ж ухилился. Видите что? Иди ты нахрен. Я просто побегу до светла, у меня нема зброи ніякой больше. Нормальной. Отшапися. Отшапися. Так. Так. А ё-моё. Тебе добро? Ён не можа на святло трапіць. А, ён на мяне нават не бачыць тут. These were the cultists the FBI were after. Were they letting themselves be taken? Or did the Dark Presence not discriminate? Пробуем яго перамагчы, можа. У вас ліхтарика трошки ё? Упс. Калі гэта яго не забівае, то мне кабзда. Адчапіся. Оп. Вітаю. Бывай. The pressure in my head was unbearable. Scratch was getting closer, Так. stronger than ever. Лепей мне ад гэтага не стала. Я дабег да зброі, ну, да гэтага месца, і тут ні халеры няма. Так, што рабіць? Што рабіць? Што рабіць? Давайте квик-слот сюды запихнем. Набояў няма, 0. Просто 0. Што яго не забівае, то не забівае яго. Вось і ўсё. Яно не робіць яго мацней, яно просто яго не забівае. Мапы гэтай мясцовасці ў мяне няма. Змагацца з гэтымі ворагамі я не магу, мне бою просто не хопіць. Я магу толькі бегчы на губ. Да Кейсі. А, халера. Цёмная прысутнасць. The pressure eased off. Scratch was further. Аслабілася. I could think again. Casey. Кейсі. Casey, I'm coming! Casey! FBI, drop the knife! Elmo? Suggy, you don't understand. FBC, stay down. Positive ID. Alan Wade. Agent Anderson. Agent Kieran Estevez, Federal Bureau of Control. We'll take it from here. Out cold. Wait. This is my case. This is no longer an FBI investigation. The case has been transferred to us. This is bullshit. Noted. We're moving the evidence and paperwork from your field office to our base of operation at the sheriff's station. Any other pieces of evidence with you? Anything relevant? The clicker. I can't trust them with it. Nothing comes to mind. Okay. Then your work here is done. Hey. You did well. Wait! My partner, Agent Casey's MIA. We'll look for He's him. my partner, damn it! I Agent? should be... Go home. Careful moving weight. They think he's a para-utilitarian. No. Fuck this. I was so close to getting the clicker to wake. I'm not done here.
Not until I find Casey. Not until my family is safe from this horror story. Давайте зараз падсумаванне. Ну, тут шмат чаго адбылося. Я не ўпэўнены, у які момант я павінен переключыцца да Алана Вейка. Ну, праз гэтую вядро там. Дык вось, якая сітуацыя? Алана Вейка, хутчэй за ўсё, гэты сам містер Скрэч, хутчэй за ўсё, знаходзіцца ў галаве ў Алана Вейка. І ён можа выбірацца ў рэальны сусвет праз яго. Алекс Кейсі адбіваўся ад прысутнасці альбо ад культыстаў. І я думаю, культысты вось гэтыя, ну, леса, яны якраз такі спрабуюць зрабіць што магчыма, каб спыніць цёмную прысутнасць. Ім пофіг, калі Алан Вейк памрэ пры гэтай сітуацыі. Вось, яны не вельмі за гэта клапоцяцца. І яны павінны для рытуалаў так-то выкарыстаць клікеры. Ось, для свайго. Толькі вось справа ў тым, што клікера як бы няма. Клікеры знаходзяцца ў саге. Клікер павінен дапамагчы змагацца з цёмнай прысутнасцю. Так сказаў Алан Вейк. Вось. Але Алан Вейк яшчэ і сказаў, што да клікера не павінен дабарацца цёмная прысутнасць. Тут, блін, увогуле халера яго ведае, што рабіць. Ось. Прыляцела бюро кантролю. Так, дарэчы, хто гэтыя людзі? Гэта бюро кантролю. Гэта тыя, якія якраз такі займаюцца такімі анамаліямі, як Алан Вейк. Вось. І яны назіралі за ім да таго моманту, пакуль ён не збег, скажем, ну, пакуль вось мы тут не апынуліся. Ён быў сядзеў, знаходзіўся ў доміку на возеры, і зараз яны яго забралі. Ну, то бок яны спрабуюць зараз, магчыма, самі сваё расследаванне весці. Толькі справа ў тым, што тое, што мы ўжо, агенцтва ФБР, ужо гэтым справай не займаецца. Гэтым разбіраецца федэральнае бюро кантролю. Вось, FBC. Ну, альбо FBK. Каму як больш падабаецца. Вось. І атрымліваецца, што як бы мы не пры справе, але Алекс Кейсі як бы ўсё. Ну, ён невядома дзе, мы не ведаем, дзе Алекс Кейсі. У нас для сагі атрымліваецца так, што яна не ў доступе да Алекса і не ў доступе да Алана. А мы сюды прыехалі літаральна дзеля таго, каб размаўляць з імя Бодума. Я думаў, што нешта адбудзецца, але не такім чынам нешта. Я думаў, што тут усё нават горш будзе. Так, Тор і Одін былі з клікерам, магчыма, яны ведаюць, як ён працуе. Мы ў гэтым лесе. Ага, цікава. Як далёка я магу прайсці з гэтым? Оп, телефон. А ось і Тор. How did you know I was coming to see you? Never mind that. We have bigger problems. We're losing. Oh, fuck. Fuck you, you fucking hag. Fuck. Shit. Something is off at that nursing home. Добра. Мы атрымалі званок ад сваіх, не ведаю, кім яны нам ужо прыходзяцца шчыра, таму што гэта дапісаная гісторыя. І нешта не так з домікам, ну, які там для престарэлых, можа, нешта такое. Вось гэта. Полігала nursing home. Вось туды. Сага можа накіроўвацца туды, але мы гэтага рабіць не будзем зараз. Мы зараз пойдзем і паглядзім, што адбываецца ў падзеях Алана Вейка. Ну, за Алана Вейка, як бы пагуляем. Тут давайте за яе ўжо апошнія дэталі зробім. Прывядзем справу ў парадак перад тым, як адправіцца да... А чаму я не могу пакранаць аленя? Я ждаю пакранаць аленя. Не? Ну ладно, давайте справу тады паглядзім. Новая справа, вось гэта Вальгала, дзе Тор і Одін знаходзяцца. Рук дзядулі. Ну, банькеры гэтыя. Богі Асгарда. Што Тор і Одін ведаюць наконт клікера. Дарэчы, культысты вельмі жадалі сабе іх атрымаць, ну, у каманду. Чамусьці. Культысты, я думаю, гэтага, культысты леса, я думаю, яны такія дрэнныя. Вось, і нам яшчэ спрабаваў адзін з іх патлумачыць нешта. Тор спрабаваў нешта сказаць, і тут прырвалася. Добра. Вось гэтыя... Получаем гэтыя кавалкі. Як яны тут працуюць.
Ляльки. Ляльки, до речі, амаль усе у нас есть. У нас не хапае 2. З усякого набору. Так что, в принципе, мы здольныя... Ну так, у нас толькі 2 не хапае. Так что, теоретично, мы можем амаль любы верш вырашыць. Вітаю, Саймон. Вітаю, суполцы. Так, яшчэ справа ёсць. Гісторыя. Якая ну, ўсё яшчэ не можам гэтай кавалкі спалучыць. ФБК вы сапраўды крутыя. Вось я ожидаю... Блин, я вось гуляю зараз у Alan Wake, я ожидаю пройсці контрол. Илма Каскела. Илма частка культыстаў оленіх гэтых. З кім ён працуе? Не сюды прыставіць яго. Чым сутнасць рытуалу? Илма Яко. Вось ён спрабаваў нам нешта сказаць. Ніякіх сумневаў, што ён у кульце, а што наконт Яка? Нам вядома, што яны ў кульце, мы чыталі іх пошту. Культ спрабаваў забіць Алана Вейка. Так, таму што яны спрабуюць хутчэй за ўсё спыніць цёмную прысутнасць. Так. Найтингейл стаў вось гэта, не? Блин, чаму я сюды? Гэта самае лагічнае месца, каб паставіць. Ну, я прыдумваю зараз. Я зараз дадумваю таго, што няма. Гэта... Сэнс гэта іх нататак, глядзіце. Для чаго такія барды, ну, вось гэтыя штукі робяцца, такія дошкі. Яны спецыяльна дзеля таго, каб раздзяліць... Мы, як людзі, калі мы доўга думаем на якую-небудзь штуку, мы можам прыдумаць факты, якіх не было. Ну, насамрэч. Такія дошкі, яны прызначаны для таго, каб аддзяліць факты і домыслы свае. Каб іх упарадкаваць. То бок справа ў тым, што вы можаце мець непоўную малюнак таго, што адбываецца, і з-за таго, што вы маеце непоўны малюнак, вы можаце зрабіць неправільныя вывады, а потым на базе гэтых вывадаў зрабіць яшчэ больш неправільныя высновы. І нават калі вы наўмысна спрабуеце як бы трымаць гэта ўсё ў галаве, раней ці пазней яно развальваецца. І штось цяпер альбо толькі факты у вас застаюцца, вы ніяк не рухаецеся ў сваіх варыянтах таго, што адбываецца. Альбо вы, наадварот, поўнасцю пераходзіце на варыянт па тыпу такіх падзей, якіх насамрэч няма аніякіх. І ў выніку такія факты трэба неяк упарадкаваць. І ў выніку важна вельмі раздзяляць. Вось, напрыклад, фатаграфіямі адзначаны рэальныя факты, так? Гэтымі нататкамі і пытаннямі гэта разважанні ідуць. І то бок, ну, такім чынам у нас атрымліваецца поўная як бы малюнак таго, што гульня як бы робіць гэта ўсё за мяне, але калі такое ствараць, то трэба якраз такі упарадкоўваць у такім сэнсе, што вы робіце нататку, робіце там, ну, напрыклад, у яе парадак такі, што яна робіць пытанне, калі знайшла на яго адказ, альбо думае, што знайшла, яна напісала яго, пры гэтым фатаграфіі выступаюць у ролі як бы таго, што фактам з'яўляецца. Вось што незалежна ад таго, як яно знаходзіцца, вы як бы факты не можаце выкінуць з дашкі. Вы можаце перабудаваць усю сістэму поўнасцю, але факты фатаграфіі гэтай павінны застацца. Яна, дарэчы, не будзе, ну, не перабудоўвае гэта ўсяго ні разу, то бок яна па тыпу адразу ведае, што куды, і вельмі правільна робіць гэтыя адказы на пытанне. Ну, вельмі правільныя пытанні задае, вельмі правільныя адказы атрымлівае. Вось, але гэта, зноў жа, гэта гульнявая механіка, каб, ну, мы трымалі, скажем так, увогуле уяўленне падзей. Так, у нас увогуле прыставіць гэты факт, што культ спрабаваў забіць Алана Вейка. Гэта мэты. Не, гэта псіхалогія. Вось мэта культа вось сюды. Чаму яны спрабуюць забіць Алана Вейка? Ну, у нас гэта невядома. У мяне ёсць думкі мае, але гэта мае думкі. Гэта на потым. У нас гэтай дэталі няма. Так, ну, тады за яе хопіць. Тут лісточак яшчэ ёсць. Гісторыя дома, ну, nursing home, гэта, ну, па тыпу дома прастарэлых. Па тыпу такога, хутчэй за ўсё. Вальгала, nursing home. Заснавана ў 14 годзе для Одзіна і Тора Андерсонаў у гонар старых багоў Асгарда. Так. Для іх сыхода. Пабудаваны пасля іх тура вяртання. Што цікава, ёсць кніга вяртання ад Алана Вейка. Так. Аднак ён, ну, яго не атрымаўся і адмяніўся. Як іх агент Барі Уіллер. Так, некалькі хітовых песен.
Ён атрымаў, ён мог выдавіць з іх некалькі хітоў. Балан забівае Дэмона і некалькі іншых. Ну, гэта назвы песень. Так. Старыя. Угу. Бла-бла-бла. Ну, нічога такога, просто тое, як яны шмат бухалі, карацей. Вечарыны ў іх былі. Нічога такога вельмі важнага для гісторыі. Добра, давайте адпраўляемся ў версію падзеі Алана Вейка. Рэальнасць іншая. Мне падаецца, Алан Вейк усё ж такі не збег. Мне падаецца, он усё яшчэ ў гэтым самым доме. Ён не сапраўды збег. А чувачка, ей! Настолькі разбіваю гэты рытм гульні. I wasn't able to escape. A dark presence had stopped me. Так, пачакайце-ка. У яго ён піша The title page of another manuscript, новая ініцыяцыя. Глядзіце, якая справа. but it felt familiar, important. I had to find it. Ён зноў будзе пісаць сваю гісторыю. Глядзіце, якая справа. Ініцыяцыя. Зноў ініцыяцыя кніга шла перад вяртаннем. Калі мы былі на шоу у пачатку, было две кнігі. Вяртанне і ініцыяцыя. І вяртанне якраз таки тое, што адбываецца ў сагі. Па-моему, яе главы так і называюцца. Вось. Гэта ачыўкі ЕГС. Так, і іх яны чамусь не адключаюцца ўвогуле ніяк. Ну, я не ведаю чаму. Яны просто не адключаюцца. Яны просто застаюцца там на месцы, і я ўжо і так і гэтак спрабаваў, і спачатку яны просто не паказваліся, ну, гледачам, я так разумею. Ну, як бы не гучалі гледачам, але потым пачалі яшчэ і гледачам гучаць. Ну, вось такая вось халера. Я не ведаю, як ад гэтага пазбавіцца. У мяне адключаны там захоп оверлей, альбо гэта як быццам бы гук у гульне і частка гульні. Я ні халеры не магу з гэтым зрабіць, на жаль. Вельмі раздражняе. Я бы сам сабе вырубіў, яны вельмі рытм збіваюць. Потому что там, где такое напружуючая ситуация, он такой пим-пим, вау, ачмуренно, уи. Я ведаю, чаму, бо ЕГС богомерзотне стварэнне. Трэба гульню про тое, як замагацца з ЕГСом. Табе абавязкова. Карацей, ініцыяцыя гэта падзеі, якія павінны адбывацца, ну, як бы не храналагічна, а проста ўзгадваліся кнігі. Ініцыяцыя і вяртанне. І вось ініцыяцыю Алан Вейк зараз піша, але ў шоу казалася яшчэ і пра вяртанне. І вяртанне было ў саге. Я вось думаю, зараз можа сапраўды храналагічны парадак у падзеі, а можа і не. Алан Вейк паспрабуе зараз напісаць гісторыю па-іншаму, каб выбрацца адсюль. Толькі ён і не выбраўся, у яго яшчэ пакуль не атрымалася. І вось я не магу зразумець, зноў жа, тут з часам вельмі ўсё складана, што за чым адбываецца. Plotboard was empty again. Зноў ачысцілася яна. Draft. Back Трэба напісаць гісторыю па новай. closer to my goal. Забойства. Так, гэта тое, што ён не памятае, ці пісаў ён. Частка першая, мы спяваем. Разня. Апошні драфт ініцыяцыі прынёс мяне ў пакой пісьменніка. Але не тое, адкуль я пішу зараз. Іншая рэальнасць, іншы час. У выніку я помер. Зноў, цёмная прысутнасць забіла мяне, але штосьці зараз змянілася. Мае ўспаміны таго, што адбылося, не зніклі зусім. Тут быў яшчэ адзін манускрыпт. Старонка называлася «Вяртанне». Ці я напісаў яе, а потым забыў наконт гэтага. Это адчувалася важным. Гэта важна. Я запомню. Вернуцца. Пятля. Добра. Давайте садимся и пишем новый драфт. Поехали. I would write a new draft of initiation to reach Parliament Tower using another murder site. Scratch was reaching out from the dark place to get Alice. She was out, but still in danger. Welcome. Our guest tonight is Alan Wake.
time he wanted to do something. I was back, and I hadn't forgotten. I knew how this worked now. I could take control, no more surprises. What demons he wrestles with in the dark hours of the night. Together with our house band, the divine Давайте поглядим. gods of Asgard, we have created something Шоу. very special. Таму што гэты чел таксама вельмі важны хост, ну той, хто вядзе шоу гэта. This next segment, the story of the journey of Alan Wake, the musical. We just do what we always do. We'll chat, but instead of talking, we'll sing it. Угу. І ось вона спинилася, ми можемо туди трапити. Тут можно вернуться. Зачинено. Ну, я не здзіўлена. On this side. Давайте захаваемся. Гэта будзе новая ініцыяцыя. Ініцыяцыя. Вось. Атрымліваецца, сага ў кнізе вяртання. І яна праходзіць кнігу вяртання, а Алан Вейк паралельна праходзіць ініцыяцыю. Абоіх выпадках гэта яго кнігі, толькі ён, напрыклад, тут не памятае, што ён пісаў якое-небудзь вяртанне ўвогуле. Так, у нас лячэнне тут да халеры ў Алана Вейка. А набояў 0. Я выйсці не магу, так, з пакоя гэтага. Пакуль шоу не прагляджу. Так, усё праз шоу. The other side. У нас зараз мюзикл будзе, да рэчы. From what I've gathered, you grew up nice and sheltered with mama's pretty stories and your own made-up fury. And mama gave me a magic pen. Yes, I think it's true and fair to say. А куди ўсё знікло? Я разгарнуўся і ўсё знікло. А чому рано? А чому рано?
Гэта ачмурэнна, я просто зараз у захапленні я ім просто ачмурываю. Это вельмі круто. Я яшчэ спрабую сачыць за тым, што яны расказваюць, ну, каб не згубіць, можа, нешта важнае будзе. У нас еще есть так... Узнагорода. Дякую велике усім. And all your stories of crime and chilling thrillers of hard-boiled killers became bestsellers. It was all too much, I had to get away. Треба шукати вихід. Картачим моментом ждай передати привітання своїй маті. Так, самый ідеальний момент. Я просто настільки у захопленні у мене реально я такий, вау, гэта круто. Ну, гэта круто. Это вельмі файненько. І зараз мы святло ў гэтага месца забяром. Яшчэ. Глядзіце. Мінус святло. Зброї у нас, до речі, усё яшчэ няма. Мне падаецца, так? Так, я не магу... Ніякай зброі няма. Чекайте-ка, у сенсі. Это место, где забили Алекса Кейси. Зараз нам яшчэ і... Так, мы зараз со сцены на вуліцу хутчэй за ўсё выйдзем. Яны спаялі трек з дзесяткаў нарэзак, як чую, каб уключаць іх, калі прасоўваешся па шляху і паўтараць, калі ты на месцы топчашся. Ну глядзі, у іх ёсць базавы трек вось гэты вось, зараз ён грае, так? І у яго ў нейкаторых момантах можна ідэальна зрабіць пераход. Так, у мяне кот зараз кнігу грызе, дайце-ка момант. Знайшоў сабе цацку. Карацей, ёсць базавы трек, вось гэты зараз, які грае. Ён як бы ёсць, і потым ён пераходзіць на некаторых бітах, ён можа спакойна пераключацца на іх асноўны трек галоўны, так? І таму там ёсць затрымкі ў пэўны момант. То бок я ў пэўны момант падышоў да сцэны, калі па ідэі ўсё павінна прасунуцца наперад, яно не прасунулася, дачакалася моманта, калі прасунуць ім наперад. І толькі потым пайшло далей, то бок і пайшла цэлая сцэна. То бок яно проста ёсць базавы трек, абраныя пэўныя моманты ў гэтым біце, каб ідэальны пераход зрабіць. То бок, ну, каб незаўважна быў пераход. Ось, гэта не вельмі складана рабіць. Ну, ўсё яшчэ да халеры працы. Самае жорсткае ў гэтым усім, насамрэч, вось гэтае з жывымі акторамі ўсё. Ну, вось гэтая штука, яна насамрэч, я думаю, павазіліся яны канкрэтна з гэтым, каб усё гэта паднарабіць і атанцаваць, каб яно не выглядала быццам бы, ну, зусім ужо сумная анімацыя нейкая была.
Клуб Getaway по типу клубу виборця. Ай моє. Не, там книга каратей, там не наука. Там книга Станіслава Лема. Можна світло дати сюди, так? А у мене нема світла довольного. Клуб Getaway. Як же круто, а? Шифтер у гэтым месцы. Не? Дзесьці я павінен святло забраць. Ну, тут. Але не атрымліваецца. Ідзем далей тады па падказках гэтых. Не. Вітаем у Брайт Холлс, і там увогуле яшчэ прадметы для горада Брайт Холлс. В принципе, я не обовязково их повинен спаливать. Я лепей покинул. Еще больше додается. Я зразумел, чым логика. Я повинен идти просто по знаках. Далей. И додается больше материалов. И вот тут я шифтер могу забрать зараз. Зараз мы. Оп. Светло забрали. Ну-ка. Далей. Не, яшчэ не ўсё. Это, я так разумею, вся штука будет с мюзиклом. Ну, як минимум нашел, так сказали. Олю, зараз історія Алана Вейка розказується далей. Зараз я до вас долучуся, до розмови, просто що я тут ніяк вельми поглибився у сцену. Кайфую. Оу. И вот оно место для письменника. О, вы глядите. Новая зброя.
Спадзяюся, ворагі на нас зараз не нападуць. Я зараз хутенька дайду і вярнуся, пакіну вас з музычкай і буду літаральна праз хвілінку, добра? Давайте про The Last of Us хутенька эту розмову падтрымаю, абмяркуем. Пакуль нікуды ісці не буду, няхай музыка грае на фоне. The Last of Us серіал. Давайте про гульню спачатку. З гульнёй ніякай праблемы. У мяне ёсць абедзве часткі, і я не ведаю, плаціну я, можа, не выбіваў на абодвух частках, але мне вельмі падабаецца The Last of Us, вельмі крутыя гульні. І яны ў мяне на PlayStation, так што, ну, як бы, для кампа мне іх набываць другі раз не патрэбна, дзякуй Богу. А то там ремастр другой часткі для мяне гучыць як абсурд поўны, вы бачыце, але гэта нейкая херня. Не, я разумею, што яна па тыпу... Я для тых, хто не знаём з серыі, ведаеце, і тое, ремастр дзеля ремастара, скажем так. Ну, там, выціснуць трошкі грошай з тых, хто просто нагоду стварыць для людзей, каб набываць. А наконт серыяла, я пачынаў яго глядзець, дарэчы, у агучцы беларускай. Я, на жаль, вельмі павольна гляджу серыялы. Я переключыўся на нешта іншае тады, бо трошкі незручна яго было глядзець. Ось, зараз, можа, зручней будзе, таму што у меня тут сітуацыя трошкі змянілася. Вось, так што я планую яго паглядзець, я яшчэ першы сезон не даглядзеў. Вось, так што, ну, працяг The Last of Us гэта крута, але просто што я, ну, канкрэтна серыяла, але просто што я яшчэ нават першы сезон не даглядзеў. Можа быць, не дапамагае тое, што я нахрен ведаю ўсе падзеі, таму мне складана сябе зацікавіць. Ну, як бы яно неблага зроблена, але ў той жа момант я такі, ну, ў прынцыпе, я ведаю, што далей будзе. Ведаеце, некай новай драмы, я праходзіў гэтую гульню ўжо некалькі разоў, новай драмы для мяне не будзе. Першую частку я дакладна некалькі разоў прайшоў, другую частку я прайшоў, можа быць, не ведаю, можа быць один раз, не памятаю дакладна. Па-моему, один раз я прайшоў другую частку. Ось, а першую, можа, разы 4. Ось, пры гэтым я праходзіў першую частку, по-моему, на першую частку ж быў, я зараз не прыдумваю, на першую частку быў нейкі ремастр по тыпу, які зрабіў графіку, як у другой частцы, так? Там же ёсць такі ремастр. Бо я памятаю, што я праходзіў яе калі, як бы 2 там альбо 3 ремастра ў першай часткі ўвогуле, так што у прынцыпе, там для больш новых кансоль для PlayStation 4 была, вось я яе гуляў некалькі разоў, і потым я, по-моему, каб яна выглядала як Part 1, як дадатак. Дакладна так жа па выглядзе, як другая частка, по-моему, такое ёсць. Калі зараз я не прыдумаў гэта ўвогуле. Вось, добра. Што ў нас па падзеях у Alan Wake? Музычка.
Працягваем. Мы глядзім мюзікл Алана Вейка, але ў асноўным у тэксце расказваюцца падзеі Алана Вейка. Першага і ўвогуле па тыпу асноўны сэнс. Пры гэтым гэта неяк не вельмі прасоўвае сюжэт сам. Сцэна ачмурэнейшая, але ў той жа момант яна не сюжэтная, як бы. Ну, оп. Ну, хоць зараз бойка будзе. Я жадаю паспробаваць гэта. Зразумеў. Я уже есть, выбачаюсь, я это, забываюсь сам назад вертать. Ой, поехали далей. У меня, на жаль, ліхтара няма, амаль, там будем зараз карыстацца вось гэтым фаером. Ау! Блин, продзяўбаў яго літаральна. Ух! Адкуль ты ўзяўся? Не подымитесь, не? Ліхтара... Блин, шапка. О! Калі ласка, ліхтарик. Дякую вялікі. Две батарейки. Треба больше таких пооткрывать. Яшчэ батарейки. Ну ось, гуня дае... О! Холера! Гуня літаральна дае тое, чаго мне больш за ўсё не хапае. Так, набои. Ну, все фаненько. Колдрон Лейк шлях. Дочекайся соло. Я уже не дочекался. Бля, а можно двух подловить? Калі ласка. Холера. Ау. Можно мне перезарядиться, калі ласка, сёння? Есть. Так, давайте, можа... О, даў лячэнне яшчэ. Гульня адразу ўсё дае. Грошай, на жаль, не дае, блин. Ось чаго-чаго грошай гульня не дае. Охот кислот. А ты что такое? Ага, для флэргана. Добро. Давайте... Вот в этом, каратей. Полечимся. Фінская магія может працуе. Не, я по типу на магію полагаться, это ж вельмі вядомы факт. Это заўсёды працуе. Потребно, может працуе. Працягуй. Давайте хутенька можа... Не ведаю, зараз у нас по выглядзе будуць яшчэ сцэны з бойкамі. Я могу, можа, спакойна параспавесці трошки по падзеях. Давайте по крыху, давайте з Disco Elysium. Блин, як звычайна. Бойка яшчэ патрабуе трошки канцэнтрацыі. Ну, памірай. З Disco Elysium.
у нас будзе хутка новая версія. Скончваецца рэдактура 2 дыялогаў яшчэ, і ёсць трошкі візуальнае яшчэ паляпшэнне. У нас спіс здольнасцяў нарэшце выпраўлены будзе. Вось. У добрым сваім выглядзе. Зараз я зразумеў, што я там адну рэч прапусціў. У нас там трошкі было абмеркаванне наконт таго, як называць у Disco Elysium маторыку. Хутчэй за ўсё пераназавем, яна будзе не маторыка называцца. Я вось зараз зразумеў, што я адправіў, хутчэй нам трэба будзе выправіць. Паразуменне з'явілася. Ну ладно, гэта не вельмі важна. Так што так, будзе хутка новая версія, дзесьці на гэтым тыдні можа быць пазней там как в канцы яго. Паглядзім яшчэ. Як там з рэдактурай, таму што там літаральна апошнія пытанні засталіся па выглядзе там насамрэч. Калі сабрацца можна за там гадзінку спакойна ўсё павырашаць. Вось з гэтым. Вось у нас яшчэ, дарэчы, працяг далей. Глядзіце, месца пісьменніка, ну пакой пісьменніка крыху будуецца з кожным разам. Востраў дайвераў, гэта то бок, ну якраз такі дом гэты. Ё-моё. Можна другі вылазь. Ладно. Другі доўга вылазіў. Вось, што мы будзем гуляць далей? Ну, карацей, у нас што на гэтым тыдні? На гэтым тыдні у нас Alan Wake, шмат Алана Вейка, будзе панядзелак, серада, чацвер. У аўторак мы будзем гуляць у What Remains of Edith Finch, ну і пятніца, як звычайна, пятнічны стрым. Агулам ёсць некалькі тайтлаў, якія павыходзілі. У нас выйшаў Hollywood Animal, які хацелася пагуляць, але я вось не ўяўляю сабе, ў які момант яго ўпіхнуць. Вось, таму ён хутчэй за ўсё дзесьці адкладзецца. Плюс яшчэ выйшаў даволі цікавы для мяне персанальны тайтл Blueprints. Вось, вельмі цікавая штука, я трошкі ўжо паспрабаваў. Яна ў падпісцы ёсць на Xbox Game Pass, таму змог проста паглядзець трошачкі яе. Як я разумею, там гульня надоўга. Я не ўпэўнены, што яна гульня для стрымоў, да канца я не ўпэўнены, але можа быць гэта якраз такі, ну, гэта для мяне карціў. А ты адкуль узяўся? Нечаканыя ворагі. Вось, Blueprints, як гульня, складана яе пісаць, ведаеце, гэта вельмі незвычайны праект. Калі глядзелі відэа Рудзі, то ён, у прынцыпе, трошкі тлумачыць, але гэта было яшчэ відэа да выхада яе. Вось, як бы вам так патлумачыць, на што яна... Гэта набор пазлаў, гульня выключна пра проста хадзіць ніякіх ворагаў, хадзіць і вырашаць пазлы, але не ў вашым звычайным сэнсе, а гэта быццам бы дом з таямніцамі. Вось такая халера. Атракцыон гэтых самых загадак. Пры гэтым загадкі схаваны ў загадках у розных кавалках, і вы можаце знайсці кавалкі пазлаў у невядомых вам частках, як бы. Яны паўсюль і нідзе. І карацей, так, паглядзеў маторыка, як маторны скіл, нервовы і мускульны, мае сэнс рухальны, але гэта слоўнік класічнага правісу, так што сам разумееш. Глядзі, ёсць рухавасць, ну, па тыпу слова, і яно ідэальна падыходзіць пад гэта. У нас зараз маторыка, і я ўжо закінуў у наступную версію маторыку, але мы абмяркоўвалі, літаральна было учора, я зараз у чым моя праблема, у тым, што учора літаральна было абмеркаванне, як бы, па ідэі, павінен я змяніць на рухавасць, але я забыўся і адправіў як ёсць, як маторыку. Вось, таму я патрэбна будзе, я тут у мяне проста асэнсаванне, я калі пачаў вам расказваць, я такі, я забыўся. Я проста адправіў, не задумваючыся, і не выправіў на рухавасць, так што, ну, хутчэй за ўсё зробім рухавасць. Так, што цікава, пры святле музыка чамусьці заціхае, быццам бы яна таксама частка цемры. Гэта цікава. Альбо гэта проста эфект такі, ну, так супала. Я думаю, рухавасць. Тым больш, што у гульні ёсць скарачэнне на гэтыя 4 асноўныя здольнасці, на інтэлект, на
там псіхіку, на целасклад. Фізіку мы ўвогуле змянілі ў выніку, целасклад будзе фізіка, бо скарачэнне такое сабе атрымліваецца, ну і фізіка можна выкарыстоўваць як фізіка цела, будова цела. Вось, ну і рухавасць атрымліваецца. Это асноўныя 4 параметры. Вось, там просто асноўная праблема была, зараз мы просто падсумавалі ўсе здольнасці, таму што нам патрэбна было гэтыя партрэты зрабіць на старонцы і падсумавалі зараз па ўсёй гульне, выраўнялі назвы здольнасцяў, бо яны абы як былі, дзе трапіла. Калі пакінуць маторыку, будзе фізмат. Ну там, дарэчы, літаральная канцоўка, там 4 скарачэнні ідзе. Int, псі, фіз, мат. І вось такая штука. Ну, яно як бы ніякай праблемы з гэтым няма, просто рухаваць больш трапна атрымліваецца. Добра, идем. Это упокой письменника мы идем. Далей. Так, ён ужо і дах атрымаў. Дагэтуль было толькі проста амаль нічога тут не было. Зноў скочым у тэлевізор. Цікава, ён ідзе трапляе ў нейкую рэальнасць, дзе нічога няма, і потым трапляе да сябе зноў зноў глядзіць у тэлевізор і зноў пераключаецца далей. Мне цікава, што гэта значыць, таму што ў гульне вось гэтыя сцэны з жывымі акторамі, яны, мне падаецца, яны спачатку падавалася проста як такі выбар, ну, візуальны, скажем так. Просто выбар, ведаеце, мюзікл скончыўся. Выглядала проста як выбар візуальны, але зараз, мне падаецца, яны яшчэ спрабуюць нейкую гісторыю праз гэта пераключэнне распавесці. То бок рэальныя, там, дзе рэальныя людзі, гэта таксама частка гісторыі, але як рэальнасць нейкая такая дадатковая. Так. Як перакладаць гульню? Отправляецца 1000. Дзякуй вялікі. Што ў нас увогуле? Па-моему, як перакладаць гульню зараз вельмі моцна замацавалася ўжо на першым месцы. Тут? Ну-ка. Оу. Не тое, чаго я чакаў. Усё яшчэ, мюзікл усё яшчэ працягваецца. На CD Skylines 2 отправляецца 500. Дзякуй вялікі. Это чмарено. Мне цікава, гэта наколькі доўгая анімацыя гэтага танца яго. Окей, добра, на мене скончуецца. Пайшоў я назад. Давайте паспрабуем гэтыя дзверы адчыніць. Зачынены, дзіўна. Добра, ідзем. Такая абсурдная ситуация абсолютно. Ачмуренная сцена. За мюзикл просто 10/10 гульная. Не таму, што я фанат мюзіклаў, я насамрэч я не вельмі люблю глядзець мюзіклы, але гэта не тое, чаго ты чакаеш. Я як бы напружаную хоррор-гісторыі. Дарэчы, я там быў, то бок кавалкі сцэны ёсць. Калі б я бачыў усё навокал, то было б прасцей. І зноў пакой. Мюзікл, вось ён ёсць. Геральт Цемры. Актер добра падабраны на Алана Талента ва ўсім. Ён адшмурэнны, ну проста. І увогуле, ну усе малайцы. Я не ведаю. Тыя, хто рабілі гульню, малайцы вялікія. Гэта вельмі круто. Ну, скажем так, я не вельмі... Пачатак проста містычная гісторыя, але ў выніку яны настолькі шмат усяго прыплелі, што гэта вельмі файна. То бок, ну, параўнанні... Першы Алан Вейк быў проста вельмі неблагі і цікавы. Але другі рэальна, вось, ну, мастацкі твор круты. То бок, вельмі круты.
ну, значна вышэй на галаву ад першага Алана. Так, песня. Дзяцінства. Я быў злоўлены сярод... Так, у мюзікле старых багоў Асгарда, то бок гэтага гурта. Перажываючы траўму майго дзяцінства. Пад'ём да знакамітасці. Я быў пасцам мюзікла. Павінен быў сустракаць мае праблемы і мае правалы. Не мог... Так... Не мог ніяк, як гэта, коуп, ну, карацей, блин, мне ўвогуле вылетело слово, карацей, спрабаваць неяк, вось, і слова просто няма ў маёй галаве зараз, неяк, нават сіноніма падыходзячага няма, што за халера ў галаве? Ну, добра, карацей, не мог ніяк перадолець маю ідэальную гісторыю поспеху. Не, коуп гэта не надзея, коуп гэта па тыпу спрабаваць неяк па тыпу зжыцца. Ну, вось такое прыкладна. Мне зараз нічога іншага ў галаву не прайшло. Так, Bright Falls. Знаходжуся ў мюзікле, вярнуўся ў падзеі, якія прывялі мяне сюды. Калі я сустрэўся з цёмнай прысутнасцю ў Bright Falls у 2010 годзе з Эліс. Святло супер цемры. У мяне былі праблемы з тым, каб знайсці шлях з мюзікла, каб працягнуць мой шлях скрозь цёмнае месца. Канец песні. Давайте перапішам гэтую гісторыю. Фінал песні напісалі. Гісторыя так-то перапісалася? Ну, я так думаю, вниз спускаться нема сенсу, так? А давайте спустимся. Я не разумею, навошта я гэта раблю, але я ожидаю зрабіць гэта. Просто таму, што ждаю. А, не, там все тое ж самае. Ладно. Не, не хоуп, там коуп по типу. Паглядзець на гэта і такі, а пра што ўвогуле гульня, так? У яго ёсць клікер, не? У яго няма клікера. And I thought this place couldn't get any stranger. І там Аті напіває эту Geralt of Night of Darkness пісеньку. Catchy, right? Вітаю. Не ждеш порозмовлять? Вітаю, Міти Ігорій. Я думаў, што ён фін, а ён свідзіш, карацей. Не, ён павінен быць. Я не ўпэўнены, карацей, я не ведаю. Мне падаецца, ён фін. Просто ён пра шведскіх братоў нешта. А, ну можа быць гэтыя хлопцы, вось гэтыя богі Асгарда, гэта якраз такія шведы. Не ўпэўнены. Так, наша сцэна. Можна трапіць у лобі, а можна на бэкстейдж зноў прайсці. Давайте пройдзем на бэкстейдж, пакуль ёсць магчымасць.
Калі гэта ўвогуле магчыма зараз. Не факт, дарэчы. Зачынена, добра. Шлях назад зачынены. Ну, у сэнсе, у тое месца, дзе мы былі. Ну, тады шлях толькі наперад. У нас бэкстейдж поўнасцю вось ён ёсць. Там праходы везде паўсюль пазачынены. І толькі праз лобі на выхад з гэтага самага шоу. Ты не жадаеш дакладна паразмаўляць, не? Ой, норвежец, ну тут блатанина. Это конец головы. Окей, ну хутчэй за ўсё яно з мюзікла перайдзе, мы зараз будзем працягваць з Алана Вейка ўсё яшчэ. Глобальна, сюжэтна, сцэна з мюзіклам не дадае нічога, так што, ў прынцыпе, мне няма тут якога падсумавання рабіць. Яна расказвала гісторыю падзей ранейшых, і як бы ў форме мюзікла ў выніку, пакуль ты праходзіў. Ось, таму як бы не вельмі дадае штосьці. Паехалі далей. Усё на лобі. Мне можна вярнуцца, дарэчы, зараз назад да сагі, але мне падаецца, трэба працягваць да Алана Вейка зараз, паглядзець кавалак яшчэ. Вось, бо у нас тут за яго было амаль нічога. Дадае эмоцыі. Не, сцэна крутая, я не кажу, што гэта праблема. Дайце ко мне момент. Паведамленні буду перашкаджаць. Сцэна ачмурэнейшая. Тут я ўвогуле праходзіў з захапленнем. Вельмі разбаўляе. Гэта крута, гэта вельмі важна, дарэчы, у формуле відеагулян. Вось гэты момант і ўвогуле ў любым і шоу і іншым, дзе, ну, як бы у цябе ёсць, як бы, скажем так, гісторыя асабіста напружаная, патрэбна рабіць моманты адпачынку для гульца. І вось гэта быў момант адпачынку якраз. Ён наўмысна быў зроблены. Ён здымае напружанне ад гісторыі і як бы вяртае вас на як бы пачатак. Зараз будзе цемра зноў і цемра. І гэта было вельмі добрым перапынкам. Давайте скажем. Ну, мне там адзначаных нейкіх месцаў несабраных няма, дарэчы. Тут одну штуку я толькі не сабраў. Папярэдні раз я літаральна тут пачысціў усё по максимуму. How the fuck could I? You keep jerking me around, refusing to tell me who you are. You remember? Oh, fuck me. Alan, listen. Tell me, how much do you remember? Did you visit Parliament Tower? Did you find anything there? Yeah. Alice is in danger. Scratch is reaching out to her, and there's another manuscript. Not initiation, return. I saw the title page. I don't remember writing it. Return? Oh man, this is what we're after. The Scratch can't have it. Our survival, the survival of the fucking cosmic everything depends on this. Come to me. Ocean View Hotel. I left my room key for you. It's right there on the payphone. Remember, the dark place works in loops and rituals. If the waves keep pushing you away, you just need to find another way in. We go with the flow of this ocean. Catch you soon, brother. Добра, хто бы гэта ні быў, зараз хутчэй за ўсё он сам пракаментуе. Ocean View гатэль, вось туды мне патрэбна.
ўсё проста. Ну, як мінімум, недоўга нам яго шукаць. Давайте хутенька прабягуся. Гэты чалавек невядомы. Ён быццам бы ведае пра тое, што мы бясконца забываем памяць. Ну, забываем памяць, божухна. Забываемся на ўсё, на наваколле і што адбываецца навокал. І ён як бы да гэтага прызвычаіўся, і ён ніяк не скажа нам, кім ён з'яўляецца. І зараз ён вельмі здзівіўся, што мы памятаем яго. Ну, скажем так, памятаем больш, чым дагэтуль. І ён як бы і спрабуе нас кудысьці накіраваць. Пры гэтым, як бы гэта і не дапамагае. Ну, ён сказаў нам прыйсці ў гатэль Ocean View. Ён даў нам ключ ад свайго нумара, і ён сказаў, што калі цябе не пушчае гэтая, ну, уся штука, ну, цёмнае месца, яно можа цябе адштурхоўваць. Але яно таксама працуе па сваіх правілах, па сваіх прынцыпах. Калі цябе ўсё працягвае адмываць хваля, і то бок не дае дабрацца кудысьці, трэба проста знайсці іншы шлях. Ну, і як я бачу, той масток хутчэй за ўсё ідэальны шлях унутр. Таму мы туды і пройдзем, але спачатку паспрабуем галоўны ўваход, правильно? Нам нічто не перашкаджае. Угу. Ну, ўсё ж таки можна паспрабаваць, так? Ага. Ну, вось, яна праблема. Ну, вось, агульна я спрабую паказаць мне гэта. Добра. В прынцыпе, чакана. І ён сам прагаварыў гэта, у прынцыпе. Так, пачакайце-ка, у алеі мы былі. Але гэта не тая алея. Гэта іншая алея, так? Там я ўжо даследаваў, там я ўжо глядзеў. Дзіўна. Мне падаецца, тут не было спуска. Раней ён зараз дадаўся. Ініцыяцыя. Мы у кнізе спрабуем напісаць ініцыяцыю, так? Вяртанне — гэта гісторыя гэтай сагі. І атрымліваецца, што калі мы з ёй размаўляем і неяк уплываем на яе, гэта альбо паралельныя падзеі. Так, пачакайце-ка, мы выйшлі літаральна ў тое ж самае месца. Не? Ой, не тое. Так, мы выйшлі назад. Што за халера? Ну, в прынцыпе, падыдзе, ладно, халера з ім. Зразумеў, тут сцяна была, по-моему, альбо гэты. Просто, як яна? Сетка. Ё-моё.
poisoning me with darkness. I had to find a way to escape before it was too late. Упс. Too late again. Такой номер 665. І ми вже бачили гэту лічбу, до речі, у пакоі тих самих синов Асгарда. У месцы для шоу. Ну, ось гэтым. І якая справа? Атрымліваецца, мы як бы забілі Алекса Кейсі. Так. І, ну, гэта насамрэч нічога не змяняе. Ён як бы ўжо быў мёртвы. І зараз ён зноў мёртвы. Ну, гэта бясконца змяняючаяся гісторыя. Оп. В принципе, святло гэта можна і забраць, оно тут не патрэбна. Заберем з сабою. Няхай будзе, у нас шмат іх. Пайшлі ўніз, зараз трапім уверх, так? Ну, мясцовая логіка, ўсё нормально, мы зараз на даху. Пайшлі ўніз, трапілі ўверх, лагічна. Так, а дзе мы, у якой частцы увогуле? Ну, як мінімум, не вельмі далёка. Так. В прынцыпе, вось туды нам патрэбна, прыкладна, напрамку. Ну, уже, тут, як бы мы можам накіроўвацца прыкладна ў пэўнае месца, але туды мы трапім тады, калі трапім, таму што логікі аніякай няма больш. Забудзьцеся. Я так разумею, тут мне придется святло забрать зноў. Колькі я цікава святла гэтага могу забіраць з сабою цалкам. Потому что по выглядзе гэта ўжо будзе 4-е святло, якое мы з сабой будем носіць. Там тени зверху. Заўважыць, не заўважыць? Не бачыць пакуль. Так. Звычайна, калі навокал шмат ценяў, то яшчэ ёсць і слова сілы. Ну, словы ўвогуле, якім можна змяняць свае здольнасці. Але гэта не абавязкова. Так. У нас ёсць тут, там 2 лесвіцы. Нам патрэбна на гэтай лесвіцы. Пробую пройсці просто. Без бойки. Так, гэта на праходзе стаіць. Так, адайдзем трошки. Ніхто не йде за мною. Яны не йдуть за мною, добре. Блин. Упс. А, ё-моё. Давай, выбуховка. Ау. Да блин. Ау. А ё-моё, колькі вас тут? Не, ўсё, гэта дакладна фініш. Я тут просто не дам рады. Там мало месца для бойкі з імі. Месца сілы, не-не-не, это не тая гульня. Блин, глядзіце, якая справа. У мяне вельмі абмежаваная колькасць набояў. Там, як бы, для таго, каб мне было зручна змагацца з імі, мне патрэбна ў іншым месцы апынуцца ўвогуле. Зараз я придумаю нешта. Колькі у меня по ресурсах? 2 выбухоўкі. Одна ёсць ракета гэтая. Сігнальная, дарэчы. Вельмі карысная рэч. Давайте-ка у хуткі слот сюды пакладзем. Але ў астатнім у нас ліхтара просто, ну, амаль няма.
Ну, зараз ведаючы, можна тут уже не аглядаць кожны момант. Можна спакойна, оп, просто пабегчы. У ідэале, каб пазмагацца з тымі вялікай колькасцю ворагаў на ўваходзе, мне патрэбна скарыстацца гэтым самым гранатамі і іншым, і пры гэтым мець дастаткова месца, каб адступіць. Але справа ў тым, што я якраз такі абышоў две цені, каб гэта зрабіць, і гэта праблема. Таму што кожны цені нам каштуе ліхтарыка, так, а ліхтарык нам вельмі патрэбны для гэтай бойкі. Давайте я паспрабую на один тень выкарыстаць гэты ліхтар. Блин, вось глядзіце, нам патрэбна вось туды. Вось туды. Блин, а ліхтары выкарыстаюцца 3 зарады, ліхтара выкарыстаюцца толькі на тое, каб адпудзіць цемру, якая там абараняе гэты праход. Вось. Яшчэ ёсць варыянт неяк удала кінуць гранату вось на гэтых 3. І там тады будзе трошки больш месца, але гэта не ўсё вырашае. Давайте паспрабуем з гранатай заход. Гэтыя цені не зніклі нават. Ім пофіг. Альбо зніклі? Добра. О, яшчэ ресурсы. Тут ёсць контейнер. Ты ж не ідзеш за мною? Не ідзеш. Добра. Флеер гэты. А ім я магу адпудзіць цемру? Давайте так. Я карацей выкарыстаю ліхтар зараз. Так, на 3 гэтыя. І адразу запалю флеер. Эй, я ж запаліў. А ё-моё. Добра, гэта проста цені. Ну, удала. Вельмі эфектыўненька. Што у мяне па ресурсах? Мінус флееры. Мінус гэта самае, як сігнальны пісталет. Здароўя мы не згубілі ўвогуле, набояў няма проста ў 0. Вельмі абмежаваны па набоях. Пры гэтым, што цікава, у сагі чамусьці набояў заўсёды да халеры ў мяне. Вось, ну, кожны раз, калі яе імплэй пачынаецца, набояў шмат. Пры гэтым Alan Wake заўсёды на мізеры, на апошнія літаральна карыстаецца. Давайте тут пролезем, можа. Патрэбны грошы, каб набыць кнігі. Бойся цемры. Не распаўсюджвай слова. Дарэчы, у мяне гугульні адстае чамусьці на секу 1,5. Не крытычна, прост момант, а мог гэта маё нешта. Ну, як бы ніякай затрымкі няма глобальна. То бок яна не робіцца ніяк. Зараз гляджу, ну то бок, не, гэта яно так і ёсць, як перадаецца, так перадаецца. Ось. Патрэбна дапамога ўдальшая. Так, давайте-ка яшчэ раз. Мапа. Дзе мы? Там ёсць рэха, якой я не ўзяў. Ну і ладно. Альбо яно яшчэ наперадзе, тут халера зразумееш. Гэтая мапа літаральна не прызначана для вертыкальнага ніякага геймплея. Так, гэта вось падарожнічаем. Чал. Я думаю, можа быць увогуле прабегчы міма яго і трапіць проста ў пакой. Таму што, бачыце, там святло ёсць. Можам там схавацца.
Калі ва ўсіх, ну, калі ласка, хто яшчэ, падкажы, пацвердзіць, ці ёсць затрымка звукам. Ну, звукам там са стрэламі будзе відавочна. Ось, блін, ён не сыходзіць. А і ўсё. Знік. Спадзяюся, ўсё ў астатніх нармальна. Добра, ідзем. Нічога тут няма, так? Ну, вядома. А не, вось, ёсць трошкі рэсурсаў. Сігнал гэта ёсць адзін. Гэта цудоўна. Гэта больш не халі... Не то. Я ждаю інвентар зазірнуць. І больш ні халеры няма так-то. Зноў ж заховаемся у нас вось гэты мюзікл. Оп, пакой 665. На лячэнне... У нас шмат чаго можна для лячэння ўзяць. Давайте перасунем вось гэтую аптэчку сюды. У нас іх 2 проста атрымліваецца. Вось так. І, ну, в прынцыпе, пакінем. Дарэчы, мы не тое, каб шмат здароўя губляем. Я, можа быць, менш... Оу. Ты там будзеш звонку ставіць проста? Ты ачмурэў? Пайшли отсюда. Так. Оп. Што гэта было? Тень сам знік? Агрэсіўны які. Так, вось я бачу там рэха, а цемры не бачу адпаведнай. Можа яшчэ вышэй будзе. Нам патрэбна вось туды неяк трапіць. Мне падаецца, адсюль я змагу рэха гэтае пабачыць. Так? Так, тут ёсць цемра. Адпаведная. You'll end up a lost soul haunting the streets and alleys, a faded out shadow glimpsed by some other poor bastard on his way toward the same fate. Your broken dreams become a broken mirror, and the twisted reflection staring back at you with all the pent-up anger, regret. Яшчэ пры калі на Алекса Кейсі он так расказвае гэтыя рэплікі, у Макса Пэйна яшчэ хочацца пагуляць. Вельмі добрыя спасылкі на свае іншыя гульні, вельмі добра пераплялося гэта ўсё. Малайцы. Я лічу пакуль, ну, не ведаю, на мой погляд, магчыма, Remedy вось зараз гэта самая найлепшая гульня Remedy ўвогуле. Так, тут жоўтая лінія. О! І, можа быць, я не ведаю, дарэчы, для тых, хто ведае, пытанне для тых, хто гуляў. Quantum Break, ён таго варты ўвогуле, альбо не? Альбо яго не варта кранаць? Ага, затрымка знікла пасля браузера перазагрузкі. Добра. Хто гуляў у Quantum Break, можете падказаць? Ён варты таго, каб яго гуляць увогуле? Ну, ён неяк дзіўна даволі выходзіў, і я не ўпэўнены ў тым, што ён таго варты быў. Так, слова па... А, вось оно, слова. Знайшоў слова. Quantum можа не зайсці. А ў чым яго... Ну, проста я нават не ўпэўнены, ці ёсць у яго праблемы. Ён проста неяк, ну, проста незразумела. Я яго не прайшоў, нешта з ім не так. Окей. Цікава проста, таму што, ну, такое. Як бы Remedy даволі рэдка нешта дрэнна робіць. Можа, з-за таго, што з серыялам трэба глядзець неяк. Не вартыя. Не вартыя. Добра. Так, давайте, слова зброя. Зону пашкоджанняў ад флеергана вось гэтай. Ачмурэнна, давайте возьмем. На 25% трэба паляпшаць. Ён вельмі моцны. Ну, нарэшце мне яго далі, і я магу штосьці з гэтым рабіць. І, дарэчы, у нас нотатак з'явілася больш яшчэ на дашце. Так.
Разня. Вось гэтая штука. Я бы напісаў новы... Я напишу новы драфт ініцыяцыі. Я зараз ведаю больш. Я буду выкарыстоўваць тое, што я памятаю. Мне трэба знайсці шлях назад у Парламент Тауэр. Мне патрэбна знайсці яшчэ одно месца забойства. Месца такое цёмнае, што яно замацавалася ў гэтай змяняючайся цемры. Я знайду там натхненне, і я упішу сябе ў яе. Мне трэба знайсці шлях, як трапіць наперад, ну, як апярэдзіць цёмную прысутнасць, апярэдзіць скрэча. Я ведаў, я ўжо ведаў, як гэта працуе. Я зараз ужо меў кантроль над гэтым. Alan Wake, мюзікл. Я падмануў сябе тым, што я падумаў, што я магу кантраляваць гісторыю. Я не планаваў гэта, каб яно было часткай ініцыяцыі. Хто запланаваў? Містер Дор? Старыя богі Асгарда? Няўжо нехта спрабаваў збянтэжыць мяне, альбо дапамагчы мне? Нагадайце мне, кім я быў і адкуль я прыйшоў, таму што я працягваў забываць. Гісторыя майго жыцця як песня. Як малым я бачыў кашмары ў цёмных месцах. Гэта было таму, што я... Так. Таму што я трапіў у пастку цёмнага месца зараз, мары і прадбачанні скрозь час. Пакой 665. Пакой з краявідам на акіян. Гэта вам не хадзіце, не нудзіце, ну, купіць Skyrim, а стварыць новую гульню, якая выклікае цікаўнасць да таго, што было да яе. Ну, вось... Гэта, разумееце, якая яшчэ праблема Арыгана? Тое, што нават я дабраўся да Алана Вейка вельмі позна. Праблема не ў тым, што гульня шмурэнная. Мне падаецца, Алан Вейк падпрадаўся, ён, па-мойму, выйшаў у плюс, але калі я, чалавек зацікаўлены ў гульнях Remedy, і стаўся пры набыцці Алана Вейка, гэта... скажем так, гульня, якая можа выйсці ў добры плюс толькі на працягу доўгага часу, але ўжо не стала хітом. Можа быць, не стала хітом. Я не ведаю наконт продажаў і ці ўсё добра ў Remedy пасля Алана Вейка другога. Але гэта такая гульня, якая, скажем так, яна робіць добры падмурак да наступнай гульні Remedy. Таму што зараз яны нешта выпусцяць, і я такі, я набуду гэта. Ну, таму што я ведаю ўжо пра Алана Вейка. Ну, свае нюансы. Ага, окей. Невядомы чалавек патэлефанаваў зноў. Ён ведаў рэчы, жадаў сустрэцца са мною у Ocean View гатэлі. Мне трэба знайсці шлях туды. З правамі там? Ну, блін, з правамі як бы адно. У іх жа права на Алана Вейка, яны як бы ёсць, і я думаю, на свае іншыя гульні, ну, таксама ёсць. Так што, па ідэі, ўсё павінна быць у парадку. Ось, таму што я так думаю, што увогуле можна чакаць, я бы чакаў зараз, можа, працяга контрола. Ну, зараз ось мела бы сэнс. Я не ведаю, чым скончваецца Alan Wake другі, але мае сэнс рабіць гэта самае, працяг контрола зараз ім. Так. Той чел там нешта ходзіць. Я магу тут скарот адчыніць. Я гэта зраблю. Але сам туды не пайду. Таму што я ждаю адчыніць карот. Я чую, як напівае гэты чел з Quantum Break. Блін, я реально, ну... Вы кажаце, што ён не варты, можа быць і не варты, але ёсць адчуванне, што я ж... Ну, ёсць думка, можа быць, я нешта ў ім знайду. Ну, вось, можа даць... Усё ж такі паспрабаваць даць шанец Quantum Break, але я не ўпэўнены, што гэта добрая думка ўсё яшчэ. Справім, чаму другая частка эксклюзів для ЕГС няма ў стыме? Як мне гэты фінскі Кіану Рыўс? А чаму ранейша? Мы толькі што мюзікл бачылі, ты ўсё прапусціў. Так. Тут без цемры. Ну, тут цемра зараз, і калі я адчыню, то што будзе? Куды я траплю? Я магу забраць ліхтар адсюль. О, зараз будзе пазл, карацей, невялічкі.
Так? Так. Што калі я цемру забіраю, гэта забіраю адсюль? Святло? То тут з'яўляецца лесвіца. Пакідаем так. У любым выпадку пакідаем так. І тут святло дадаем. Што будзе, калі святло сюды дадаць? Мне падаецца, яно правядзе проста ў іншае месца тады. Спуск гэта. The lights affected where the door led to. Угу. У выніку мы атрымалі мне як випадково я вирішив пазик. Ocean View Hotel. I was getting close. О! Так. Да знову гэта тень. Пачвара. Што там? Дзе ён? Не халеран хуткі. Готель Ocean View. О! Я магу цемру дзесьці знайсці падаходзячую? Блін, не магу. Мне патрэбна быць з іншага боку, хутчэй за ўсё, вось на тым баку, не? Але я там ніколі не быў. Давайте пойдем управо. Я отсюда паспрабую побачыць. Ёсць? Так, ёсць тут свое рэха. Dream of calling it quits, making a clean break, retiring, escaping, leaving all this sordid misery and terror behind. Getting in a car and driving till you see the sun rise, somewhere where the sun still rises. Settling down, buying a house, fixing it up, building a life, finding someone. It's a fool's dream. It would all go bad. And having let hope in, it would be unbearably worse than this. You can take the man out of the city, but you can never take the city out of the man. Ну, а соадносім відарысы, як у Hellblade? Не зусім. Ну, по типу ёсць, але гэта дадатковая штука. Яна не абавязковая. Трошки ресурсаў, добра. Зараз увогуле па падзеях. Мы... давайте толькі пра рэальнасць, у якой мы зараз знаходзімся, то бок пра рэальнасць гэтага самага. Use that shotgun. Так, ён мне будзе карысным. Я жадаю яго забраць. Добра, зараз разбяромся, хутенька распавяду. Буду расказваць толькі пра падзеі. Мы зараз... Да што ж такое? Што перегаварыць? Мы праходзім як бы паралельную гісторыю за двух персонажаў. І я канкрэтна зараз гуляю за Алана Вейка. Пры гэтым паралельная гісторыя ідзе за сагу Андерсон. Алан Вейк знаходзіцца ў цёмным месцы, вось зараз у пэўны момант, і мы не ведаем дакладна ў таймлайне, як бы, як оно накладваецца на іншыя падзеі гульні. Ну, я пакуль не ведаю, як мінімум. Вось, і я спрабую трапіць у цёмным месцы, то бок у паралельнай гэтай рэальнасці. Чэл тэлефанаваў нам і сказаў трапіць у гатэль Ocean View, вось ён перад намі. У яго мы ідзем, нам патрэбна будзе прайсці праз гэты масток. Мы ідзем у пакой 665. Ён сказаў, што дасць нам інфармацыі там. Меню бары. Манхэттен... Lake on Rocks, Shotgun. Shotgun 19:00. Цікава. Добра. Запомним. Але я забираю святлоўцель. І вось наша рэшта вольнага месца скончылася. Усё месца скончылася зусім. Поўны інвентар. Мы з гэтым будзем рабіць. Які ж ён здаравенны, а?
Які ён гіганцкі проста. Я нешта чуў, што цяпер вытворчасць Remedy гэта новыя SCP, які, як я чуў, таксама натхнены на сакрэтнымі матэрыяламі, то бок наткнуліся натхненнем. Так і не. Глядзі, Alan Wake як бы сам па сабе не пра SCP. SCP гэта кантрол. Ну, гульня кантролу, яна ёсць у сусвеце, бюро кантролю ёсць у сусвеце Алана Вейка, і гэта ўвогуле мульцісусвет свой. Ну, па тыпу не сусвет, не мульцісусвет, а адзін сусвет. І... Ахмавотары. Цікава. Карацей, гэта адзін як бы сусвет, і проста ёсць бюро кантролю. Ну, ёсць бюро кантролю, якое вось якраз такі SCP поўнасцю. Ну, гэта калі коротка. Рэкамендую кантрол у гэтым сэнсе, калі падабаецца SCP, то літаральна вось пра бюро кантролю. Самая лепшая гульня па SCP гэта кантрол. Ну, вось такая вось штука. Цікавая. Так, давайте, хоць нешта мне з рэсурсамі не ўпэўнены. У мяне не хапае зброі ні на што. Месца. А як адчыніць яшчэ дадатковы радок? Я жадаю сабе дадатковы радок. Ладно, давайте выкарыстоўваць тое, што ёсць. Я, каб зменшыць колькасць прадметаў у сябе ў інвентары, на групу ворагаў абавязкова флэры выкарыстоўваць і выбухоўкі. Можна было бы, дарэчы, вось як я казаў, мы не той, каб шмат губляем здароўя. Варта было бы... дарэчы, шотган трэба на хуткі слот дадаць. Усюды дадам. Вітаю, Ouch Potato. Контрол гэта гульня афіцыйна пра SCP? Не, гэта пра сваю версію SCP, ну, якая ёсць у гэтым сусвеце. Але сэнс 1 у 1. Просто не настолькі па тыпу, не настолькі пра хоррор, калі такая ўжо справа. Контрол не зусім настолькі хоррор, лайтовы SCP, калі ўжо так казаць. Заберем святло отсюль. Дарэчы, SCP не заўсёды пра хоррор, так-то. Блин. Отчапіся. Хуткі які ты, а? Знік? Забіў? Так, на яго выбухоўка не вельмі карысна выкарыстоўваць. Бо збяжыць. Не памёр. Дзе ты там? Это зноў ты? Хоць сюды. Так, пачакайце, жоўтенькім у нас означаецца слово сила. А дзе наше слово сила тады? Там улево ўверх. А дзе там улево ўверх? Тут схавана дзесьці, не? Можа мне святло патрэбна забраць? Давайте заберем святло. Вось, я показываю левую вверх. Вось, дакладна, мне патрэбна гэта было пабачыць. Вось, лямпа. Лова лямпы, так. Куды яго можна? Кожны раз, калі мы выкарыстоўваем... Калі мы забіваем ворага, мы можам зарад ліхтарыка атрымаць сабе. 75% шанец. Гэта вельмі добра. Здароўе вяртаем сабе кожную секунду, якую мы выкарыстоўваем флеш... Ну, гэта самае. Ліхтарак. 10% шанец застаніць ворага. Давайте возьмем пакуль... Няхай будзе ліхтарка просто больш. Таму што ён пэўныя моманты просто скончваецца, імгненна ўлятае. Вось, няхай яго будзе заўсёды дастаткова, я не буду клапаціцца наконт таго, што мне ліхтарак раптоўна скончыцца. Вось.
Я так апісаў наконт контрола. Контрол як ідэя гэта SCP. Я зараз задумаўся просто гэта я зараз каб папраўлю трошки назад здам. Карацей, гэта не SCP. Так, дзіўна, што шматлікія фанаты SCP не здзейснілі крыжовы паход на Remedy. Звычайна, калі нешта на штосьці падобна, дакладна ўперлі. А яно дакладна ўпёрта як ідэя. Ну, як ідэя, як канцэпт, яна ўпёрта адзін у адзін. Існуе бюро контроля, якое займаецца тым, што кантралюе розныя анамаліі. Але контрол настолькі стылёвы і іншы, што і ён, дарэчы, насамрэч такі шутан канкрэтна са суперздольнасцямі, так? У нехорарным сеттингу, што гэта сваё, яно не настолькі адзін у адзін скрадзена, разумееш? Вось, можна быць незадаволеным. Гэта, на мой погляд, гэта найлепшая гульня па SCP, якую толькі, ну, увогуле за ўвесь час рабілі. Вось, але яна не хорар. Ну, гэта трэба разумець, яна не зусім пра хорар. Яна пра якраз такі таямніцу розных рэчаў дзіўных. Вось такое. Яна вельмі нагадвае Алана Вейка, насамрэч. Ну, канкрэтна у стылі таямніцы канкрэтна, не ў геймплей. Геймплей зусім іншы. Вось, ну, як бы таксама шутан, але не выжывач такі, а канкрэтна ты там, блин, можна паглядзець просто трэйлер таго, як там галоўная гераіня перасоўваецца і зразумееш пра што я. Во. Там трошки пра іншае зусім. Але пры гэтым якраз такі пра тое, як ну, існуе нейкае бюро, якое займаецца, вось, хавае таямніцы ад чалавецтва і займае іх кантролем. Ну, адзін у адзін ідэя, базовая ідэя скрадзена, але далей ужо ідзе па свайму шляху. Ну, як бы абсалютна свая як бы гісторыя, свой стыль, сваё. Ну, ўсё астатняе сваё. А гэты канцэпт, ну, пардон. Ну, такое сабе. Не такі ён надзвычайны. Так, пачакайце-ка. 1900, так, быў. Я правильно? Так. Что там? 1900. Не? Пачакайце-ка. Ocean View Cocktail. Вось, я зразумеў. Нам абавязкова патрэбна паглядзець, што там за коктейль і кошт яго паглядзець. Мне шчыра з Алана Вейка спадабалася толькі адна ідэя, і тую сцэнарысты сапсавалі ў дадатку. Ага, окей. Так, Ocean View Cocktail, 25.50. Зразумеў. Усё просто. Elder Kings 2, яшчэ 1000 атроец. Дзякуй вялікі. Я вось не помню, но мне такое адчуванне, што я трохі прыхварэў. Я не ведаю, мне нешта ў горле першыць всю раніцу і галава трошки гудзіць. Спадзяюся, што не. Блин. Пакуль казаў, 25.50, по-моему. Так. Я код забыў. 2, 5, 5, 0. Цікава, я ж магу адчыніць яго просто нават, ну, калі я ведаю код, правильно? Мне ж не патрэбна ісці кожны раз. Напрыклад, другое праходжанне я магу не зазіраць туды. Я магу просто выкарыстаць код адразу дзвяры. Вось, і вось он калідор, які вядзе на высокі паверхі. Ocean View гатэля. Як перакладаць гульню перамагае, ці будзеш рабіць прэзентацыю PowerPoint? Не, гэта без прэзентацыі, гэта будзе, я літаральна возьму сабе быццам бы з нуля, пачну, пакажу, як, ну, напрыклад, у мяне ні халяры няма, я просто возьму Disco Elysium, спецыяльна аднаўлю да нулявой версіі, вось базавай, і нават пакажу, дзе я спампоўваю што, і просто па парадку прайдуся, паспрабую зрабіць як мага больш за нацягам 2-3 гадзін, але, ну, ўжо ведаючы, што рабіць, і тлумачачы, што я раблю. Вось, але там як трапіць, то бок я думаю, што я нічога не забыўся, не будзе такога, што я такі, блін, а як я гэта рабіў, і потым буду сядзець калупацца яшчэ дзесьці там гадзіну цэлую. Але нават калі так будзе, ну, гэта частка працэсу, так што гэта рэальнасць чаканняў, падрыхтоўка вашых чаканняў, калі вам цікава, як гэта працуе, то чаканні могуць быць такія, што вы сядзіце тыдзень і ніякага прагрэсу амаль не маеце. Гэта нармальна. Ось. Пабачце, карацей, гэта насамрэч, калі ведаеш, што рабіць, нічога складанага. Калі не ведаеш, шмат чаго ідзе. Вельмі дзіўная канструкцыя тут. Ocean View гатэлі. І музычка напружваючая яшчэ пачалася.
Ось він готель. І мапи готелю у мене нема, так? Так, мапи готелю у мене нема. Так. Я быццам бы на паверсе паміж паверхамі зараз. Лесвіцы не ведуць ніадкуль і нікудысьці. Галоўнае ў працэсе выпадкова не сапсаваць апошнюю версію перакладу. Апошнія версіі пераклада, яны заўсёды захоўваюцца ў нас у надзейным месцы, яно заўсёды ў воблаке. Ну, праца усіх людзей яна знаходзіцца ў воблаке, так што гэта не сапсуецца. А вось і нумар 665. Я штосьці націснуў, усё знікла. Ну, вось такое магчыма. Вельмі... Я баюся, каб такога не было на стрыме. Ну, як бы, нават калі здарыцца на стрыме, гэта трэба разумець, гэта частка працэсу. Яно так і было. То бок я, напрыклад, з партрэтамі дзяўбаўся, прасядзеў папярэднюю нядзелю і вось гэтую нядзелю сядзеў. Там была праблема, карацей. Я 10 можа, гадзін 6-7 згубіў. Партрэты нармальна перакладаліся, назвы ўсё нармальна лёгка пайшло, назвы пад партрэтамі пазмяняў, але потым херак і гульня пачынае крашыцца. Просто крашыцца з нават тым, што ў мяне ўжо працавала дагэтуль. Не магу зразумець, у чым праблема, і карацей, я знайшоў там настолькі нюансы, які складана патлумачыць тым, хто не ведае, чым я нават такімі інструментамі карыстаюся. Але гэта вельмі асаблівасць, якая дагэтуль працавала, а потым перастала працаваць. Вось канкрэтна ў адным выпадку. Вельмі дзіўна, карацей. А памылкі ніякай няма. І ў логах, гульня-то падае з-за таго, што яна нармальна не можа асеты стварыць. Ну, я ж замяняю асеты ў гульне, і я асет ламаў. Я доўга вызначаў, што канкрэтна я ламаю ў асеце. Ну, потым зразумеў. Пакой, 665. Зараз у нас будзе сюжэтная, хутчэй за ўсё, сцэна, так што у нас пераключымся пакуль на Алана Вейка. Толькі праектор быў у пакою. І што ж ты нам жадаў распавесці? Прайграй мяне. Окей. Зараз мы паглыбімся ў тое, што тут у нас. In this temple of shadow and mist, there's a window in the floor and a door in the ceiling. There's no knowing, am I standing still, or running, or kneeling? You're the one who's been calling me. Indeed. I'm Tom Zane. Welcome to the House of Zane. The poet. The diver. You look like me. How the hell? Or maybe you look like me, you handsome devil. The diver was a beloved character I played in one of my films. I'm a filmmaker. A celebrated auteur. I need answers. Why is Return so important? What? Alan, you always get worked up like this. Come on, I'll fix you a drink. You and me, Alan. We're in this together. Two artists collaborating, remember? Crafting the keys to our escape. Your magnum opus, Return, and its companion piece, my film. Sharing our life-altering visions, a melding of higher minds. Dreaming
up our transcendental work of art. Here, in this room, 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 in this room. Ось зараз у гэты момант. А пра што Alan Wake так-то? Заходзіць чалавек на стрым такі, што тут адбываецца? It's returned, because we returned. And that is how the magic happened. Enough of this bullshit. Alice is in danger. I need another murder site to go further. Back to Parliament Tower. Scratch is... Your wife is safe back in the real New York. But Scratch is reaching for her through an overlap. Return is the key to escaping the dark place. You need to get it before that freak does. There's a murder site here in the hotel. Let the waves of your writing carry you there. Hello? They're on to us. If anyone asks, you were never here. Thomas Zane had ended our talk. Давайте зараз худенько чат прочитаю і розповіду. Так, ну пам'ятаю той, што жыў на острове давно ў першым Алане. Сур'ёзна? Гэта ж не ён. Сур'ёзна? Алекс Зейн? Напаволі мужики, тузаючы монтаж, незразумелы сюжэт, дакладна рэклама дэкалонаў з якосці правды. На Озі Моррисона адначасова падобна. Так не, ён жа сказаў літаральна, што гэта ён, ну, Алан Вейк сказаў, што гэта ты літаральна выглядаеш як я. І гэта адзін актор, які грае іх двух. Улаты мужик у пінжаку на голы торс, гэта стандартныя наведванні крамы на вёсцы раніцай. Ну, ідэальна. І ад яго яшчэ пахне вельмі так выключна. Добра, добрага табе дня, Мета Ігорый. Дык вось, карацей, гэта аўтар, я не ўпэўнены, гэта дакладна аўтар, які быў да Алана Вейка. Вось гэта вельмі важны момант для мяне. Ну, кажыце толькі, калі дакладна ўпэўнены. Ну, ён не ён, але проста імя супадае, хоць хаця бы імя. Першай часткі, ён потым пісаў вершы пад уплывам «Цёткі ў чорным». Я яго ўвогуле не памятаю, я не памятаю, каб яно ўзгадвалася ў першы час, але зноў жа, я ў першую частку гуляў, калі яна выйшла, ўсё там у 10-х дзесьці, у пачатку 10-х. Можа, у тым же 2010-м, калі і знікаў на Вейк. Ну, не, яго там не было фізічна, я проста не памятаю яго як нават часткі сюжэта. Я, звычайна, такія мелкія рэчы запамінаю. Згадваюць увесь час. Добра, калі гэта так, то добра. Атрымліваецца, гэта сапраўды ён, так? Але ён уже вершы пісаў. А чаму ён зараз кіно здымае? Ну ладно, неважна. Карацей, прыкладна, што зараз? Гэта чэл, які быў у гэтым самым, у цёмным месцы яшчэ да нас, то бок да Алана Вейка. Ён там апынуўся, і цёмнае месца забрало яшчэ і Алана Вейка наверх пасля гэтага аўтара. Зараз мы з ім быццам бы сустракаемся, але мы не памятаем сустрэчы з ім. Мы зараз паглядзелі відэа, дзе мы сустракаліся з ім. Гэта было ў нейкай, па тыпу, раней да таго, нас бясконца сцірае памяць, цёмная прысутнасць нам бясконца сцірае памяць, ну, цёмнае месца само сцірае памяць нашу. Вось. І яны разам спрабавалі зняць кіно пра тое, як яны вяртаюцца. Ён піша сцэнары, а гэты чэл здымае. Яны здымаюць кіно пра тое, як яны вяртаюцца, то бок таму і называецца вяртанне. І справа ў тым, што вяртанне гэта якраз-такі частка, якую праходзіць сага. То бок сага ўдзельнічае ў кіно, у якім Алан Вейк вяртаецца, а мы ўсё яшчэ ў ініцыяцыі. Не ведаю, чаму ініцыяцыя, дарэчы. Гэта іншае, чаму кіно здымае. Гэта ж таксама незразумела, якая рэчаіснасць. Ну так, так. Шматбакова. Я не ўпэўнены, што гэта ён.
Глядзіце, ён выглядае дакладна так же сама, як Алан Вейк. Алан Вейк мог сам напісаць гэтага персонажа, і зараз ён размаўляе з персонажам, якога ён сам напісаў. Цікавы момант быў у канцы, калі з тэлевізарам ён размаўляў, але зараз вярнуся да гэтага. Калі праходзіў, таксама пытаў, чаму ён рэжысёр, калі ў першы часы быў паэтам. Мне, гэта рэчы падабалася ў першай часы, калі на электрастанцыі мы высвятляем, што Паршанайкін, ну, Алан Вейк, магчыма, несапраўдны чалавек, і яго напісаў Зейн. Ага. І Зейн напісаў Алан. Так. Што напісаў Кейсі? Кейсі напісаў, не ведаю, Макса Пейна напісаў. Дык вось, глядзіце, якая справа. Вось у канцы было тое, што у тэлевізоры з'яўлялася. Гэта вельмі цікавы момант, таму што там з'яўляўся чэл з кантрола. Гэта чэл, які якраз такі, ну, працуе ў бюро кантролю. Альбо не працуе, не дапрайшоў кантрол да канца, але і там ён, звычайна, ён вельмі рэгулярна там з'яўляецца. І яны быццам бы з бюро кантроля зараз зазірнулі, скажем так, у цёмную прысутнасць. Вось, у цёмнае месца, выбачаюсь. Цёмная прысутнасць — гэта істота, а цёмнае месца — гэта месца. In what felt like a paranoid fit. I had what I needed from him. There was another murder site in the hotel to guide me further toward my escape. У гатэлі ёсць забойства, і можам упісаць сябе ў гісторыю забойства гэтага. Так, давайте з іншага месца паглядзім, сабе натхненне трымаем. Whispers from the police radio kept me awake at night. The word through the ether. A murder in the backdrop of a play featuring a murder cult. How meta can you get? He said, looking knowingly at the camera. I could sense the cult of the word in this, and their leader, Mr. Scratch. Rumored to be Alan Wake, the writer who'd gone missing years before. The hotel was a perfect setting for a Casey story. I was on the right path. І ось зараз ми будемо працягваць гісторыю Алекса Кейсі. I would start at the entrance lobby. Я не ўпэўнены, што мне, блін, якую зброю выкарыстоўваць. У мяне шмат усяго. The entrance hall set the mood, where everyone had come in. The victim, the murderer, the detective. І ось яна сцена. Clear as a vision. Waited for me here. Де? З іншага боку патрэбна паглядзець. Толькі я не магу туды паглядзець, так? Давайте даследуем, што тут навокал увогуле. Ресурсаў няма ніякіх? Ну і няма, ну і ладно. Так, я нешта з вадалазнымі касцюмамі зараз... Што? Пра Зейна 0 разумею. Ага, так, трэба знайсці арыгінальнага Зейна. Вельмі шмат батарэек для ліхтара, каб гэта зрабіць. Ага, добра. Один нармальны касцюм і багор. Ну так, дарэчы, зноў ж, для тых, хто проста ўвогуле за размовай у чаце сачыць і не разумее, пра што гаворка. Гаворка пра тое, што ўвогуле падзеі адбываюцца на Cauldron Lake. І Cauldron Lake якраз такі... Cauldron Lake і як бы асноўнае месца падзей. Так, а я магу ўвогуле хоць неяк туды трапіць? Магу. Яшчэ магу. І цёмнае месца быццам бы знаходзіцца пад Cauldron Lake. Вось гэта цікавы момант. Так, план гатэля. Рэха тут ёсць. Можна адпачыць, можна выйсці. Выходзіць не будзем, бо сэнсу няма. Мы тут дзеля гатэля, так? Чаму мне заўсёды хочацца перакласці містер Скрэч як пан Царапка? А мо тут і сапраўды галоўны злодзей кот. Пан Царапка насамрэч неблага, але я не ведаю, як назваць вось гэтыя замалёўкі, калі замаляваў карацей тое, што напісаў. Вось гэта. Ён як бы містер Скрэч, таму што ён замалёўвае дэталі сцэнара. Дэйв зэ Дайвер, ну так, Cauldron Lake. Не, дык цыдулька гэта цыдулька. Зараз натхнення. Yeah, that's me.
Our performance of the cult was cursed from the pre-show ritual on. The cult is an immersive theatrical experience. You're gonna have to walk me through what that means. Immersive theater. A play where the audience can participate, spread across this hotel. The cult is a legend. The only written copy of the manuscript lost, the play is passed on as oral tradition between theater companies. Each company only performs it once. The play was said to have special power. We were like kids playing with a Ouija board. And when you call for the devil, he will come. The pre-show ritual. That's it. Set it up. Start from the beginning. Угу. Этот ритуал был постановой. И мы можем переписать историю. Давайте пока не будем, бо я ждаю оглядеть яшчэ першы паверх. Нас не толькі каб ён блокуе насамрэч, мы можем аглядаць тут яшчэ. Так, гэта хлопцы. Ах, ты ж холера. Да и холера. А, блин. Ах ты ж, ё-моё, ваша мгновенная телепортация. Это настолько несправедливая холера. Самая несправедливая хрень в этой гульне, это усе этой телепортации ворогаў раптоўная, просто імгненна до тебе. Так, давайте лечение скористаем. Я могу яшчэ. В ідэале карыстацца, ну гэта поўны запас здароўя. Можа ёй скарыстацца, а на 2 месца нам вызваліць. Блин, на з іншага боку гэта не настолькі неэфектыўна. Ось так. Добра. Я ўсё ж таки скарыстаюся. Лячыліся, і давайте адразу более суцішальныя. Оп. І ўсё. Я могу уваходзіць хоць у якія пакоі, не? Так. Нельга. Але сімвал ёсць нейкі. Ключей няма. 111. 112. Цікаво. Зноў жа, нам сюды, як бы, я мог бы змяніць уваход у гатэль і неяк ужо змяніць тэрыторыю, але навошта я змяніць, калі я яшчэ не ведаю, што тут у нас ёсць. Ой. Нават дзверы выбіваем ужо з размаху. Так, яшчэ набоі. Ну і, дарэчы, усяго становіцца трошкі больш і больш. Зноў жа не тое, каб яно мне было патрэбна. Так, апошняя сцэна. І атрымліваецца, вось мы якраз... Вось зараз мы зачынены, мы не можам прасунуцца далей, нам патрэбна змяняць гісторыю навокал, каб прасунуцца далей. Зразумеў. Захаваемся. Блин, падаецца ўсё сапраўды прыхварэў. Алера. Не падабаецца. Калі паспеў. А ё-моё, вы зноў. Так, вы сюды прыйдзеце, так? Добра. Ну, это ж нормально, смажыць бульбочку у фры у ванной. Кожны дзень так раблю. Так, змяняем сцену. У нас ёсць не только шмат варыянтаў, што рабіць, так што пачынаем з гэтага. Перапісваем падзеі, уваход. Што у нас ёсць? У нас ёсць толькі рытуал. Вось гэтае.
Глядзіце, якая справа. Там казалася, што, ну, сказалі, ёсць тэатральная пастанова па тыпу рэальны жывы тэатр. І гэта гэтая пастанова, скажем так, тэатральная ў рэальным жыцці, яна была, называлася «Рытуал». Але праблема ў тым, што адбылося нешта жудаснае на гэтым. Гэта было планавалася проста як тэатральная пастанова, але нешта пайшло не так. І вось зараз мы тут дададзім якраз такі гэты момант. Так. І там яшчэ тень. А можна, казалось-ка, не? Блін, продявбав яшчэ ліхтарик. Халера. Ось яна пастанова. Гэта тэатральную пастанову пра культа, ну, просто пастанову культа, пранік сапраўдны культ. Яны збіраліся ў галоўным зале. Хто прыхварэў? Я прыхварэў, мне падаецца. Ну, я не ведаю. Трошкі гудзіць галава і, ну, першыла горла з раніцы. І вось зараз халера яго ведаю. Мне такое адчуванне, што я прыхварэў. Яшчэ учора нармальна было. Не, учора нешта дзіўна то таксама было, але я нават і блізка не мог уявіць сабе, што падаецца я прыхварэў. Ось, калі прыхварэў, то можа не моцна неяк. Ну, прастуда можа невялічкая, не ведаю. Не вельмі моцна, я не адчуваю, што гэта праблема нейкая. Можа, і не буду сёння ўсё роўна буду працаваць. Таму што сэнсу не вельмі бачу бальнічны браць. Рытуал крама ў Менску? Яшчэ я такой не ведаю. Можа, я не ў тых месцах гуляю. Сімптом раніцы панелка. Не, памацней. Не настолькі ўсё проста. Так. Это ўсё у нас тое ж самае. Засталося. І вось тут мы давайте зменім тады таксама тут гісторыю на якраз такі сустрэчу гэтых. Фінальная сцена, вось рытуал. Блін. Ведаеце, мне не вельмі карысна зараз, каб ворагі былі якраз такі вось ценямі просто вось такімі. Без неабходнасці іх забойства. Блін, у мяне ўжо... Просто калі я забіваю іх, у мяне ёсць верагодна, што я атрымаю ліхтарыка трошкі. Зараз я ліхтарыкаў не атрымліваю. Яны перанеслі з 104 ў 225 рэчы. Ад 104. Добра. У сэнсе, чогось не хачу... это 101. Я таки, у сэнсе не хапаю, блин. Ось, пакой 104. Ось яны рэчы сюды перанеслі. Оп, батарэечкі. Дзякую, вялікі гульня. Ты ведаеш, што мне патрэбна зараз. Ну, не, ніхто не смажыць, бачыце? У гэты раз ніхто не смажыць. Чакайце-ка. Ага, окей, зразумеў. Ага. Моя, гэта самая,
Мої топографічні веди просто мене ламають. Мені настільки безсенсовно створити мапу гэтої місцевості зараз. Так, до речі, месца ўсё яшчэ не дада... ад гэтага таго, што мы робім, месца у нас не дадаецца. Нам бы... Можа скласці яшчэ штосьці, я не ведаю. Просто гэта настолькі балюча зараз. Давайте пакладзем здароўе увогуле ўсё вось гэтае. Пакладзем. Таму што месца не хапае. Калі мы нешта знойдзем, мы просто не забяром гэта. Про гэтую краму. Я подумал сабе такі, ну нормально, это ритуальные паслуги. Ну, не ритуальные паслуги, а ў сэнсе, там, не ведаю, культысты. Звычайна такая крама для культыстаў, для ўсёй сям'і. Да можно мне хоть хвилиночку по отпочинку? Запалить, запалить. Есть. Невеличкий перепынок. Перезарядиться. Раз, два. І ти яшчэ. Сколько вас тут? Згоден. Холера. Я сподіваюся, вас зараз не буде до холери так ось носиться по всіх коридорах. Надышоў час, разумееш, якая справа? А бегаць я люблю, але калі ведаю, куды бегчы. А калі я не ведаю, куды бегчы, я не люблю бегаць. Ось такая справа. Ось. А так мне хочется даследаваць усю тэрыторыю, таму я настойліва змагаюся з усімі ворагамі. Я жадаю даследаваць тэрыторыю. Мне цікава кожны пакой. У сэнсе. Одна стрелка ў адзін бок, другая ў другі бок. Я не разумею. Па тыпу, калі б ведаў, куды бегчы, ну, нават калі бы не ведаў, куды бегчы, ды пабег сабе і так і бегаеш і даследуеш тэрыторыю. Але у мяне няма адчування тады такога, ну, даследавання, што я праверыў, вось, напрыклад, вось гэты пакой я бы не правяраў. Таму што тут літаральна смерць, таму што і тут ні халеры нікуды не збегчы з гэтага пакою. Ось, ну, вось такія моманты, таму я і лепей пазмагаюся. Тым больш, што гульня, ну, яна не складаная. Ну, на сярэдняй складанасці тут абсалютна спакойна ўсё. Вось. Іх шмат, але не тое, каб зусім каб здання яке адбывалася. Цікава. Чаму набоі у скрыні сантэхніка знаходзіцца? Дык гэта звычайна туды... Калі б ты быў сантэхнікам, куды бы ты паклаў набоі для дубальтоўкі? Я нагадываю, гэта пытанне яшчэ тады, а чаму ў гэтым пакоі было так да халера культыстаў? З дзесятак. У адным пакоі. Усе мужчыны. У мяне ёсць трошкі іх пытанне. Так, сюды. Ага, добра. Праверым зараз. Там тень? Удалося. Ды колькі вас там? Адчапіцеся.
Вось гэта мне не вельмі падабаецца. Давайте-ка мы... Зараз яны усе ў цені ператварыліся. А навошта тады гэтае месца тут? Я не разумею. Может тут святло не тое, можа лямпачкі патрэбна разбіць, не ведаю. Не. А ё-моё, там яны сабраліся ўжо. Цені, ачапіцеся. А навошта тут гэтыя лініі, якія вядуць нікуды? Так. Дык а чаму фінскую культуру? Не, мы ж па тыпу у Нью-Йорку. Ну, у фінаў набоі для снайперак у сабойшніцы звычайная справа. Ну, ось, паслухайце чалавека. Чалавек разбіраецца. Нічога доўга. Так. Я не разумею, чаму адзнакі вядуць нас. Я думаў, я тут сакрэтачку нейкую знайду. Знайду слова сілы сабе. Новенькае. А, вось оно, блин. Сапраўды ёсць слова сіла. Слово вайны. Во, а дубальтоўкі на 50% больш пашкоджання, калі трапляем у некалькі цэляў. Это цудоўна. Бо ворагаў становіцца шмат. І гэта мне не падабаецца. Але ж яны проста цені, яны ж не будуць ворагамі, правильно, зараз? Ну, я па тыпу перабіў іх гэты калідор увесь, і зараз яны проста ценямі будуць хадзіць. Вось гэта я менш за ўсё зразумеў. Па тыпу тут глядзі сюды, і тут глядзі сюды. І што ідзе яно? На столе няма нічога. На падлозе таксама. Дзе яно павінна быць? Ну, просто тень. А ё-моё, вас яшчэ сабралося. Нахрен іх, карацей, пойдзем далей. Я просто так разумею, гэтыя цені мне ні халер не могуць зарабіць, калі яны цені. Я могу, в принципе, сбегать в беспечное место и заховаться. Так, что у нас на гэтым паверсе? Давайте з гісторыі трошки. А, там рэха яшчэ здесь недалёка ёсць. Так, дзе? Вось оно. Пераход з першага на другі паверх. Фінальная сцэна, яна у нас уже ёсць. 219 покой мы не проверили, и 223, ну, до речи, нормально не проверили. Ну ладно. Так, 219 покой. Давайте до его сбегаем. Ось ты. Блин. Аптечку знайшов. Яких у мене і так шмат. Угу. Не, давайте вернем назад покуль. Я тут не до конца ўсё глядзеў. Альбо ўсё глядзеў ужо. Добра. Вяртаем. Покой 202. Где я? 202, где ты знаходишься? Вось там. Раптоўна апынемся за зачыненымі дзвярыма. Так, тут мы собраліся. На прослухоўванне. Я могу адчыніць дзверь, так? Каб потым не абыходзіць гэта ўсё.
Так, ну ось, скарот ёсць. Месца для праслухоўвання. У мяне ёсць яшчэ кавалак сюжэта для таго, каб перабудоўваць гэтую історыю. А, ну вось падрыхтоўка да рытуалу. Давайте яшчэ одно месца праверым на тым самым на паверсе. Гэта гатэль ці кінастудыя. Яны збіраліся па тыпу сцэнічную пастанову зрабіць на месцы, якое... Тут цэлы калідор. Яны збіраліся зрабіць сцэнічную пастанову на месцы, якое было проста звычайным гатэлем. Ну, па тыпу лайф-экшн, карацей, такая. А ё-моё. Вось гэты чел з кантрола. Спрабуе нешта наладзіцца. Да нас. Яны спрабавалі ў жывым месцы як бы тэатральную пастанову зрабіць, зладзіць. І яна так і была абвешчана, там ёсць гэтае самае афіцыйныя постары, вось гэта ўсё. Мне няма ключа ад яго. Эх. Можна чыніць? Можна. Усё гэта можна чыняць, а чаму рэць? Яшчэ адна сцэна. Ключик. Ад 101-га. Добра. О, як жа тут шмат даследаваць там. Слухайце, я гляджу на таймер, і час у нас ужо выйшаў. Я думаю, усё яшчэ буду сёння працаваць. Спадзяюся, не захварэю ад гэтага зусім. Вось, ну, дзякуй Богу, што там не тое, каб шмат працы. Вось, перадаваць буду вас... Зараз буду перадаваць вас далей. Паглядзім, хто ў нас чым займаецца. Рыштунку хобіць, каб стварыць тут новы галівудск. Блін, жадаю пагуляць у Hollywood Animal. То есть, кажаш, я такі... Блін, Hollywood Animal было б ачмурэнна. Так, хто ў нас? Хто ў нас чым займаецца? The Ladies Cake зараз у Лігі Легенд. Да яго я вас і перадам. Жадаю вам добрага дня. Мы працягнем. Алана Вейка нам тут даследаваць гэты гатэль, яшчэ і даследаваць. Будем даследаваць далей у сераду, а заўтра у нас What Remains of Edith Finch. Даволі цікавая гісторыя. Завітвайце, паглядзім разам. Я яе ўжо ведаю, але буду вельмі шчаслівы перапрасці яе ўжо, ну, у другі раз. Прыемна. Вось, добренька. Адпраўляю рейд. Дзе там наш The Ladies Cake? Вось он. Падрыхтоўваю рейд. Пабачымся заўтра з вами. Добрага вам дня.